Типа там «Добрый день, там, шановные, там, зона номер 3, там, Пятрухин сегодня будем вам». Я ранее был звычайным ватником, что вы там на Лукашенко полезли. Где твой предатель Кабанов? Да, я клоун, и что? Мне подобается быть клоуном. Ранее-то я и думал, что и милиция у нас, ну, нормальная. Ну, это просто, это монстры. Вітаю, сябры, мяне завуць Наста Роўда, вы на канале ТОК. І сёння мы размаўляем з экспалітзняволеным блогерам, аўтарам YouTube-канала «Народны рэпарцёр» Сергеем Пятрухіным. Сергей, вітаю. Добрый день. Вы з Александром Кабанавым вызваліліся практычна ў адзін час, але выехалі вы больш чым праз год з Беларусі. Чаму так? Я думал, что все скончилось. Хотя я разумел головой, что такого не бывает, да, и что досвід іншых вось людзей, таких там Шаламов, Гінзбург, ён сведчыць аб тым, што фашысцкая дзяржава яна не даруе нікому, таму, хто паўстае супраць іх. Ні ў якім разе. А ўлічваючы тое, што мы зрабілі Кабанавым, і колькі ад нас пацярпела гэтых так званых фашыстаў, чыноўнікаў, міліцыянтаў, то гэта 100% не павінна было быць. Як вам далося такое жыццё? Год маўчання? Самое складанае – это то, что ты боишься. Пачуццё вельмі такое разбуральнае. Это ты вось нібыта нічога не здзяйсняецца, ну гэта там шагі па пляцоўцы, там какие-то выходзяць менты. І ты просто сразу, ну вот меня пачынала калаціць. А вось уже, калі я з'язджаў, у меня это просто такое, ну какая-то была нейкая там панічная атака, что это я просто, у меня, ну реально там... Чаму яна пачалася? Карацей, сяжу я на работе, там нешта працую, нешта раблю, і мне там тэляць з выканаўчай інспекцыі моя інспектарка і кажа, што Сергей Сергеевич, вы можете там падыйти ў пятніцу пасля 3. І вы ведаеце, это уже у падсвядомасці забіта пятніца, гэта ну дзень арыштаў, пасля обеда ты прыходзіш, тебя пакуют, і ты 3 дня сядзіш без адваката у панядзелак суд. Я прыходжу туды ў пятніцу, собираю с собой заплечник на подвал, там беру там салка, там шампусики, там эти все. Вось. Но мяне ведуць, значыцца, да следчых там да нейкіх, і яны са мной робяць тую працэдуру, якую рабілі год таму, калі я вярнуўся з турмы. То есть яны беруць ДНК, фоткаюсь там, і просяць, каб я падышоў там, недзе там яшчэ сфоткаўся ў другую там іхнюю кантору, судмедэкспертызу. Вось. І, ну, таксама пытанне, навошта рабіць гэта другі раз? Ну, это все, чтобы запалохаць чалавека. Ну, навошта? Я ж зрабіў год таму. А я яшчэ, ведаеце, я так сяжу, яны все запісалі, і, ну, ожидайте. І вось гэта «ожидайте», это вось, ну, я это просто ведаю. Яны так любяць рабіць. Яны уже тебя нібыта адпускаюць, а потом чик, пачакайце, і потом прыходзяць і себя забіраюць. І вось ведаеце, і на мяне все вось гэты мой досвед, весь мой опыт, он просто вот так вот на меня, как водопад. И я вот там сижу, я вось думаю, может, я сивею там у іх на вачах там. Ну, это реально, это вельмі страшно. Там же сярод іх ёсць і разумныя людзі. Ну, там офіцеры, то бок у них ёсць нейкія веды. Яны ведаюць, што яны натварылі много зла, і яны хочуць, яны усведамляюць, хто яны такія. Яны хочуць, каб годны чалавек, который стаіць перад імі, каб он апусціўся да іхняга ўзроўня, зрабіў некую падлянку камусьці, кагосьці здаў. І тады, я так думаю, я не ведаю, і тады яны задавальненне атрымоўваюць. І даказваюць самі сабе, што мы все лайно. Я лайно, і ён лайно, гэты БЧБшнік. Ну, і не толькі БЧБшнік. Таму што ў турмах это великая проблема Беларуси. Там без вины сидят не только БШБшники. Там сидит просьма народу, ну, шмат хто без вины, а шмат хто за подвышенной виной. То бок ён зрабіў на год, ему дали 5, зрабіў злачынства на 5 год, ему дали 15. І гэта великая проблема грамадства. Таму што гэта таксама званая 328 артыкул, гэты, яны... Наркотычны. Так, яны адпрацавалі наём. Вот все, что здзяйсняецца зараз з палітычнымі, ну, не толькі зараз, раней. То бок, судзіць, кідаць за краты без доказаў, з парушэннямі сусялякімі, это просто, это монстры, і яны гэта все ведаюць. Яны все гэта ведаюць, што яны твараць. І самае страшнае, гэта вось аператыўнікі і следчыя. Это вось з іх пачынаецца гэты вось, ну, это
вытокі злата, што яны такое наварацілі, я столькі бачыў паломаных лёсаў. Чаму вы так лічыце? Што гэта не спускаецца зверху ім? Не, яны пачынаюць пекла для чалавека. Яны ведаюць загадзя, што яны фабрыкуюць справу. То, што ім далі загад, да, магчыма, это адно, но часта і без загаду. Пускай з загадам, такая што? Ён пачынае гэтую каніцель для чалавека. Ён для кагосьці канкрэтнага беларуса пачынае ствараць пекла. Вось. Следчы гэта падхоплівае. То ён таксама бачыць, што там слаба. Потым яны кідаюць вышэй, і гэта ўсё ідзе. Чаму вось так важна, каб у калоніі, напрыклад, атраднік, ён увесь час ходзіць і звяртаецца да тых, хто не прызнаў сваю віну, каб прызналі віну. Таму што прысуды незаконныя. Што все, он прызнаў віну, все, у іх как бы спадае. Я разумею, што ім усё роўна, з аднаго боку, но это ж такая заведёнка, это ж не 3 гады таму пачалося. А калі, напрыклад, чалавек не хоча прызнаваць віну, на яго пачынаюць там ціснуць. Не на палітычнага, просто на чалавека. А ён такі думае, ёкарны бабай, мне там далі 10 год, а яны там на мяне. І ён прызнае, таму што ён тоже хоча жыць, таму што мы ўсе людзі. За гэта, есть моцныя асобы, конечно. Есть моцныя асобы, яны ні пры якіх абставінах гэтага не робяць. Вы больш за год пражылі ў Беларусі, апошні. Што вы пабачылі ўнутры? Як змянілася краіна за гэты час? Я адчуваў увесь час, што у паветры вісіць невырашанае пытанне. Невырашанае, таму што свядомасць людзей, яна змянілася, і это факт. І это мяне вельмі натхняе, што не будзе ніякага зварота, я это адчуваю. Конечно, вельмі шмат людзей, которым усё роўна, яны заўсёды былі, іх тоже я не магу там, і ніколі там. Іхняе жыццё, у них будзе Лукашенко, будзе дэмакратычная ўлада, яны будуць законапаслухмянымі грамадзянамі, ім главное, каб іх не чапалі. Я вось хадзіл у лазню часта, да? І калі гэта было до падзей, я был таким типа, что там, Сярога, что там за расследование? Так, мы все сачылі за каналам, я такая, для Берасця, я і Кабанов, мы былі вядомымі асобамі, і людзям заўсёды было цікава з намі, са мной, Кабанов в баню не хадзіл, размаўляць. І вось я ім там давал там навіны, яны там нават пыталіся, как там працяг, не працяг, как бы, і вельмі добра ставіліся. І зараз я вось гляжу, што яны як бы не адвярнуліся ад мяне, то бок со всеми как бы нормально, просто што мы уже не размаўлялі там на тэмы, да, таму што туда ходзіць много ментоў у баню, вось. А раней вы з імі сябравалі, кантактавалі? Не, з ментамі ніколі. З ментамі ніколі, я вам скажу больш, што я нават і задаваў пытанне, там у нас быў такой, я кажу, чаму вы ходзіце ў лазню? Там, один раз зашоў следчы, Хачатран, который супраць мяне сфабрыкаваў справу по абразе и по поклёпу на міліцыянтаў. И там, значит, был такой момент, что была великая шарга, тому что одно отделение не працавало. И приходит гэты следчы со своим сябрам. А у меня, значит, вось гэтая жанчынка, что пропускае, она запыталася, Сергей, что там у вас, крыміналка? И тут якраз ён заходзе. І сядзіць вялікая колькасць народу, чакае. Можа, чалавек там 30-20 на першым паверсе. А я кажу, вось ён прыйшоў, кажу, Андранік Сакович, человек пытается, что там у меня за криминальная справа, расскажите. И вось люди как раз вас послухаюць. Вось, мы заходим у парыльню. У парыльні там шмат людей. Вось, и я, там спрашивают у меня, Сергей, як справы? Я кажу, вось, спросите, як справы. Крыміналка супраць мяне. І ён сидзіць, он чырвоны і маўчыць. І я вось кажу, вось гэта следчы фабрыкуюць справу супраць мяне. А знаете, это такая как бы абсурдная ситуация, потому что все ж... Голые. Все ж голые, да. Вось, і вы ведаеце, гэта перарасло ў то, што мне не спадабалася, што яго пачалі абражаць. То бок яны сталі там, он был армянин, і там начали там па-армянскі яго абзываць, там аслом. І мне было как бы это не вельмі прыемна, хаця мне не было его шкада. Это не той эфект, якога вы дабіваліся. Лепш, каб гэтага не было. Но то, што ён гэта пачуў, мне прыемна. Вот такі я чалавек, разумееце? То бок он пачуў вельмі как бы чоткія словы ў свой адрес, і ён нічога не зрабіў тада. То я вам сур'ёзна кажу, тады так было. Тады так было. Это было вельмі... Які гэта быў год?
Это был 19-й год. Это перед моим судом было. Я его пытаюсь, слухайте, а чего вы ходите у лазню? Тут же ходят люди. Ну, у вас есть своя больница, вы там лікуєтесь, навошта вы ходите сюды? И они ничего не казали. У отказ. Один казал, там, пошел ты там, там один лжесведка, Федорович, Лёшка, я ж памятаю его. І он може нашує зараз. Я, кстати, був один з перших ментов, кого я сустрэў пасля, калі вярнуўся. Ён со мной поздаровкаўся, ну так, по-недобраму. То ведаеце, калі кажуць: «Здравствуйте», а ты чуеш: «Солаш, жывы яшчэ там», ці нешта такое. Так расскажыце, якія настроі зараз у Беларусі? У мяне такое пачуццё, бо я ведаю, што я б зрабіў так, што калі б, ну, разумеючы, што супраць бандытаў, якія захапілі ўладу і которые разумеюць толькі сілу, патрэбна толькі сіла. І вось калі б гэтая сіла была, і я да гэтай сілы бы прымкнуў, не паказваць ім кветкі, не ў белых кашульках, а як мусіць быць, сіла супраць сілы. І я думаю, што вось такой да гэтага людзі гатовы. Але ведаеце, мне здаецца, што вельмі часта можна пачуць, маўляў, у Беларусі ніхто не хоча грамадзянскай вайны. Вы бачыце такі сцэнар не ў якасці грамадзянскай вайны? Як бы я ў гэтым не эксперт у гэтым пытанні. Я кажу вам, я романтык, і каб вызваліць краіну, я гатов зрабіцца часткай сілы, каб тая сіла ведала, што калі мы сутыкнёмся, што яны могуць не вярнуцца домой, так же, як і я. Ведаеце, яшчэ часта можна пачуць пра тое, што ў Беларусі унутры краіны людзі ўжо перагарнулі старонку. Ну, маўляў, ужо 20-й год усіх раздражняе, падымаць гэтую тэму ніхто не хоча, ну, маўляў, все было і было, забылі, нам трэба жыць далей. Ну, колькі гэта праўда? Я думаю, што гэта не адпавядае рэчаіснасці. Ніхто не забыў. Грамадскасць не прымірылася з уладай. Разумееце, сколько людзей з'ехала, сколькі людзей сядзіць па турмах. Яны зараз пакуюць. Такое нельга прасціць. Ён хацеў бы, но ён не можа гэта зрабіць. Хто яго выбачыць? У кожнай сям'і бацькі нету сядзіць там у турме, маці няма, хтосьці там, ну, пацярпеў ад іх. Як гэта можна забыць? Не, і самае, ну, можа, гэта не самае, канешне, моцнае, но вельмі істотны фактар – гэта лічбавы свет. Іх злачынствы все зафіксаваны. Яны нікуды не сыдуць ад гэтага, нікуды ніяк не адкруцяцца. Яны будуць адказваць. І прыйдзе час, калі іх дзеці, которые зараз вось такія ў гэтых міліцыянтаў, калі яны вырастуць, і калі яны ўбачаць, я не кажу, што там хутка будзе замена ўлады, да? Але яна будзе. Пускай 5 год, 10, ну вось гэтыя дзеці падрастуць, яны даведаюцца, потому што лічбавы свет пра сваіх бацек, і яны будуць плеваць ім у твар. Што ты делал? Ты што, вы гвалцілі там на Акрэсціна дружкамі, жанчыны, мужиков, ты што, папа? Вы разумееце? Я ведаю, былі выпадкі, што жанчыны, жоны міліцыянтаў з імі разыходзіліся ў працэсе яшчэ вось калі я сядзеў. Ну, а это ж потом, это ж будзе ўсведамленне. Вось глядзіце, як, напрыклад, немцы перажылі праз пакаянне, да, то, што яны зрабілі ў вайну, у Вторую мировую. Яны перажылі, яны ачысціліся. І каб нацыя ачысцілася, трэба все гэта будзе перажыць, павінаваціцца, прызнаць. Вось Расія не прызнала, у іх до сих пор там Сталин, там. Ленін, Сталин. Героі там, да, і у нас вось гэта. Чаму вось Лукашенко не змяняе тэматыкі? Ты Леніны, Дзяржынскі, там, Суворов, там. Все працягваецца. Да, это просто, народ збівае з панталыку. Ну, зараз іншыя часы. А я вам яшчэ скажу, што, вяртаючыся да праблемы пасадак у турмы, колькі людзей, которые ні за што адсидзелі, а такіх ёсць шмат, просто ні за што. Ну да, он там нейкім чынам, можа, недзе і быў, но не убивал, а его посадили за забойство. Вот, напрыклад, калі чалавек не убивал, ну, каб вы ведалі, а он отсидел 8-10 лет, гэта значыць, яго вину не доказали. Просто не доказали. Потому что, калі б доказали, ему б дали значна больш. Ну, а калі за забойство сидяць вось так, ну, яны там як робяць там нечаянно, там туды-сюды, потому что доказаў няма. Вось, і так вось, гэтыя людзі, вы думаеце, што яны прасцілі там?
у зоне чалавека ну, іхняя галоўная мэта, вось як вам сказал, прыбіць чалавека, каб ён выйшаў там, ну я не хочу сказать там жывёляная, ну каб ён выйшаў і баяўся. Усе сацыяльныя сувязі рвуцца. Адзін званок да хаты там на тыдзень, якая сям'я ўтрымаецца. Хаця, можа быць, жонка бы і чакала, хоць там бацька там гэты свайму сыну ці дачцэ званіў бы там колькі можна. Чаму нельга тэліць? Чаму нельга тэліць? Пастаўце тэлефон і пусть зэкі тэляць домой. Но не, ім трэба, каб это былі людзі, каб іх выбіла жыцця. Каб потом для іх гэта быў падножны корм. Для іхніх раусаў, для гэтых ППСнікаў, для іхніх папер. Ну, это маё такое меркаванне, разумееце? Мне ще цікаво, ви працювали на брэсцкім піве? Так. Вось як там людзі думаюць, там падтрымліваюць Лукашэнку? Я думаю, что так. Но вы разумееце, я быў не ў сваім як бы асяроддзі звычайным. То бок я ні ў якім разе не хочу сказаць, што я лепш, чым они, яны проста іншыя. Там людзі розныя, но, ведаеце, і паколькі мы там працавалі кожны на сваім участку, у нас не было як бы шансаў, як бы, ну, магчымасцей спілкавацца там па-нармальнаму. Але у апошні час, якраз перад тым, як я ўехаў, нас паставілі там на агульную працу, на такую тупую. Неважно, на якую, ну, карацей, мы былі ўсе, ну, всей грамадой там нешта там рабілі. І я паслухаў вось размовы. Я, правда, там хацеў стрываць, но не стрываў. Ну, карацей, былі такія думкі, выказванні, што Пуцін все правильно робіць, украінцы гэта, типа, так ім і трэба. І вы ведаеце, гэта казалі жанчыны, которым было, ну, мне падаецца, там, ну, яны дарослыя, карацей, не 30 год і не 40. І вось мяне гэта так... І ніхто не ўступаў з імі ў палеміку? Не, уступіў я. Ну, апроч вас? Яны паміж сабой, так, яны паміж сабой. Апроч вас ніхто? Не. І я просто кажу, што, слухайце, я тут не хочу там быць самым таким типа умным, но такое просто нельга казаць у цывілізаваным, ну, неважно, хто мы працаўнікі там, ці там фермі, ну там калгаснікі, що это такое, що значить нікога нельга забіваць, ні украінців там, ні монголов, ні афрыканцаў, ну это просто такая была дзікуха. І гэта вось праскальзывала. І там потым яны там мне началі казаць, што украінцы забівалі беларусаў, што Бандера там, ну на Бандеру я іх как бы нормально срэзаў, я сказал, найдите то, што про Бандеру вы мне зараз сказали, вось вам телефон, вось. А кажу, а то, што Сталін забіў цвет нацыі, чаму вы не ўзгадваеце? То, што у нас рускія ўвесь час гвалцяць усе народы. Чаму вы пра гэта не кажаце? 37-й год всех высекла усю інтэлігенцыю. А вас чамусьці там, да, ну, ва ўсіх нацыях бываюць, ну, вылюдкі, ну, это зразумела, ну, так што? А то вы сразу Украина. Что вам украинцы зрабілі? Вот это мне было неприемно. А люди, которые были помоложе, это так само было адметна, яны были на іх баку. Яны шкадавалі, что не нашли в интернете, что Бандера забивал белорусов, разумеете? Ну, я им просто сказал, что вы поглядите, он сидел у турме, и нигде не прымаў удзела, и не было, и ніякага звання офицерскага у верхмахте я не меў, как вы, вот, ну, карацей, ну, такое вось всё. Як часто вас дёргалі сілавікі дома там? Неяк яны прыехалі да мне там уначы, я кажу, хто? Просто пасярод ночы? Ну, в 11. Ну, в 11, как бы не пасярод ночы, не буду перабольшваць, но ўсё роўна пасля 10. Я такой кажу, не, чакайце, зараз я патэлю по домофону, патэлю зараз свайму інспектару, і ён сказал, што я павінен только на адметку прыхадзіць, чакайце. Покуль я яму званіў, я яго падняў, ён там, ну, яму было не вельмі прыемна, ён кажа, ну да, так, ну, положено. Я говорю, слухайте, так не положено, я не супраць, прыходзьце, но толькі, ну, до 10. І пасля этого яны сталі прыходзіць до 10. Ну, разумееце, па-першае, у мяне былі толькі профулік, то бок я не павінен быў дома быць. Вось, напрыклад, калі я з'язджаў да маці у Кобрын, там і быў у яе, яны прыходзілі, ну, што, ну, меня нет. І, ну, за гэта нічога не прадугледжвалася. А яны тады бралі некалькі разоў, яны просто шлі по пад'езду і людзям дурылі галаву, щоб яны там что-то на меня пісалі, нейкія тлумачальныя, там, ну, разумееце, вось... А які у вас дыялогі з імі адбываліся? Пра што яны гаварылі? Я вельмі быў лаканічны, ветлівы, я заўсёды, разумееце, я заўсёды на пазітыве, і хоць мне было з німі брыдка мець стасункі, но
Ну, так трэба, Сергей. А калі прыязджалі з інспекцыі, вось там, то яны да мяне ўвогуле нармальна ставіліся. Ну, і Не я... спрабавалі пераканаць, погляды ваши памяняць? Не. Яны ж, меня ж весь гэты ленінскі раус ведае. Яны ведаюць, што яны са мной рабілі, як яны здзёкваліся над мной, як яны мне і сям'ю развалілі. Як вы думаеце, ім хоць трошку сорамна? Я думаю, што яны разумеюць. Я думаю, што так. Вы ж таксама разумееце, што сярод іх ёсць тыя, которые вельмі шкадуюць, што яны не сышлі, што яны вось там ходзяць. І сярод іх ёсць шмат такіх, которые не робяць нічога дрэннага. Ну, вот, сур'ёзна, вот у них такая праца, ну вот он ходит там, пытаецца. Просто у іх ёсць такія, як бы, службы, там, дзе без гэтага нельга. Вот тут складаней, да? Вось следчы, напрыклад, или этот. Вот ему дают все, давай. Вот как у меня следчы был, Сташевич. І ён ведае, што ён фабрыкуе справу, таму што там так яшчэ цікава адбылося, што усе экспертызы станоўчыя і ў наш бок за нас. Ніякіх няма ні абразаў, ніякіх заклікаў няма. А яму ж трэба это рабіць. Ну, і што вы думаеце, ён не разумее? Ну. А вы казалі пра тое, што у вас да гэтага следчага шмат пытанняў. Што за пытанне у вас да яго? Што б вы хацелі яго спытаць? Ну, па-першае, я хацеў бы даць яму пінка. Подсрачника. Хоць ён маладзейшы і сильнейшы за мяне, і плюнуць яму ў твар. Ну, такой вось я чалавек. Вы калісьці галасавалі за Лукашэнку. Раскажыце пра эвалюцыю ў сваіх поглядах. Я раней быў звычайным ватнікам, як гэта не сорамна прызнаць, да такіх даволі сур'ёзных гадоў. Вось я займаўся святамі, працаваў у тэатры, потым вёў там вяселлі, розныя імпрэзы, адкрыцця крам. Вось. І вельмі доўгі час, як бы, ну, это мне было там, ну, нармальна, я атрымоўваў грошы, думаў, толькі мяне там не чапалі. Вось. А штосьці змянілася, калі у мяне сын нарадзіўся. Вось, калі сын нарадзіўся, я так што-то я так прызадумаўся. І я тады якраз пачаў здымаць фільм пра капітальны ремонт нашага дома. То бок у нас уже была прасрочка 3 гады капітальнага ремонту. Я думаю, ну вось, там, купіў камеру сабе і пачаў здымаць. Калі я пачаў хадзіць да чыноўнікаў і туды, і ў ЖЭС, я такую гляжу, я сур'ёзна кажу, я не ведаў, што такая краіна у нас. Ну, это просто, ну, гамон. Там паўсюду хлусня, тое, і я такой... І вось з гэтага пачалося, ведаеце? І я такой... Раней-то я і думаў, што і міліцыя у нас, ну, нармальная. Ну, міліцыя, ну, вот ходит они в форме. А тут і все, так оно пакрысе, і я такой думаю, не... Вось так як бы пачалося. Калі вы апошні раз галасавалі за Лукашэнку? Не, ну тады і галасаваў. Ну, я, мусіць, разы 2. Вось першы раз... 94-й? 94-й, і вось калі был гэты паганы рэферэндум, так. Ну, я вам скажу так, што я за яго галасаваў, таму што пазняк там, ну, навесіў, я гэта вельмі добра памятаю, таму што мы з сябрамі абмяркоўвалі, ён там навесіў гэта беларускае ўсё, і гэта было, ну, просто у той час настолькі чужыродным, і я такой думаю, да ну што, я па-руску размаўляю, я там Дастаевскім захапляюсь, Набокавым там, ну, разумееце, а тут такая беларуская мова, якую зноў жа там увесь час казалі, што гэта калгасная мова, што гэта, ну, карацей, ну, вось. І, да, і я прагаласаваў за яго. А ў 10-м за каго галасавалі? Вы ведаеце, по-моему, за Саннікава. Ну, я не памятаю, я не буду как бы там... Просто Саннікав мне так добра запомніўся вельмі, што я думаю, што за яго. Не, я потым ввогуле был апалітычным, там не... Да я заўсёды был апалітычным. Я просто памятаю, што вось тогда, калі гэта пачалося, ў першы раз, ну, всем было цікава. Вось тогда как бы усе нейкім чынам... Чи так, то мелі дачыненні. Это было цікава. І я з сябрамі, ой, не, за беларускамоўнага, за запазняка, та не. Хаця, безумоўна, ён там выбітны беларус, тут ніякага... Калі б можна было все вернуть назад, і це ж за кого я прагаласаваў, куди краіну цягне. Да беларускасці вы прыйшлі ўжо ў турме? Раскажыце пра гэта. Не, ведаеце, калі нарадзіўся сын, я з сынам размаўляў заўсёды па-беларуску. Ад нараджэння? Заўсёды. Ад самага нараджэння, калі я яму эти песенкі спяваў. Но гэта было толькі з сынам, таму што такое асяроддзе было рускамоўнае, но з сынам абавязкова я размаўляў на мове.
І гэта было да апошняга вось сынам. То бок вы хацелі, каб ён вырас беларусам, правільна, патрыётам сваёй краіны. Вось ведаеце, У добрым сэнсе. ён калі радзіўся, і я вось гэта перажываў са спиртным напіткам, там я сидзеў, там думаў, і вось тады я вырашыў кінуць піць, таму што я ўжо ў такім даволі сур'ёзным узросце стал бацькам, ну просто каб быць больш жвавым там, да, і дзе-недзе мог прабегчы з ним так, ну, побач. І вось тады я вось і думаў, што мне тады ўжо ў голову стала прыходзіць, я уже пачынаў кніжкі па гісторыі чытаць, і я ўжо разумеў, што такое насельніцтва і што такое грамадзяне. І таму я заўсёды лічыў, таму што ў меня ж ёсць радня ў Расіі, і я ў іх бывал. І я у Калінінградскай вобласці, да, яны жывуць, і я не хачу той, што я бачыў, як там жывуць, я разумею, што я зусім іншы чалавек, і у нас у Беларусі зусім па-іншаму, я так не хацеў бы. То бок я разумеў, што беларусы гэта зусім іншыя людзі, гэта відавочна. І я нейкім чынам, я не ведаю, як гэта патлумачыць, но я, калі вось нарадзіўся сын, я вырашыў з ім размаўляць па-беларускі, потому што мы беларусы. А ў турме што адбылося? Калі вы вырашылі ўжо як бы з усімі размаўляць па-беларуску, я так разумею, што вы ўсвядомілі важнасць гэтага. Я просто был шакаваны, Кабанов і нам адказалі весці працэс на беларускай мове. І вось гэта, для мяне был нейкі трындзец, сапраўды. Вось, значыць, на судзе я был просто шакаваны, калі там суддзя Краўчанка і Амосава адвакатка, кажу, прокурорка, адмовілі весці працэс на дзяржаўнай беларускай мове. Вось гэта, это просто трындзец. То бок, просто из прыстойнасці, это і самае галоўнае, у іх такая была аргументацыя чоткая, яны мне кажуць, што у вас же вы уже дыпламаваны настаўнік рускай мовы і літаратуры, у вас усе соцсеткі на рускай мове, і там, і вось, это просто. І што-то мне тады триггернуло, я думаю, это все, я яшчэ запытаўся, а можа мы уже, пока сидим, можа мы уже ў Расію ўвашлі, што тут расійская мова. Ось. І вось тады меня триггернула, і я ўжо думаю, што калі я буду мяняць месца, я ўжо тады прачытаў усе кніжкі, всю класіку по-беларускаму, у меня былі вучэбнікі, мне даслалі, я правіла, там все, карацей, я займаўся. Вашай маме 86 гадоў, яна ўвогуле разумела, чым вы займаліся, чаму вы за краты трапілі, так? Што такое блогерство ўвогуле? Мама за мяне перажывала вельмі, но я скажу, што менавіта вось мама мяне такім выхавала. То бок яна там прывіла да мяне, што там трэба быць справядлівым і сумленным чалавекам і ніколі не хлусіць. Вось, ці разумела яна, што раблю? Я думаю, што не. Я думаю, што да канца не. Вось, калі гэта здарылася ўсё, то яна тады ўжо, яна там вельмі перажывала, каб я вярнуўся там, каб мяне там абняць. Ось. Яна не ведала. Яна дагэтуль падтрымлівае Лукашэнку? Да. Яна ось кажа, где твой предатель Кабанов? З'ехаў. Я кажу, чаму ён предатель? Ён предаў нашу краіну. Я кажу, так а што, так это тоже предатель, там, здраднік? І кажа, і ты тоже, що ви там на Лукашенку полезли? Ось такія размовы. Вам гэта цяжка даецца? Гэта чуць ідзея. Ведаеце, яна моя маці. Што я зараблю? Яна, калі я сидзеў у турме, яна все рабіла для мяне. Што тут скажаш? Як яна зараз ваш пераезд успрыняла, прыняла? Не ведаю. Я не ведаю. Я дал ей знать, что я съехал, но не ведаю. Я думаю, что, может, даже ей стало и легче. Что меня нема побач, и как бы съехал. Сябры, калі вам падабаецца гэтае відэа, калі ласка, пастаўце нам лайк. Так больш беларусаў змогуць пабачыць гутаркі ток. Нагадаю, што у нас з'явілася функцыя «Супер дзякуй». Гэта значыць, што калі вам спадабалася інтэрв'ю, вы можаце падзякаваць нам рублём. Мы будзем вельмі ўдзячныя. Дзякуй, што вы з намі. Вы адбывалі пакаранне ў Віцебе? Так. Это калонія нумар 3. Можаце расказаць, што гэта за месца ўвогуле? Што там адметнага?
А там адметнае што? Там сядзяць шмат чыноўнікаў з таксама званага рэзерву Лукашэнкі, который там іх назначае, а потым сажае. Так? Там сядзяць іншаземцы, і там сядзяць міліцыянты, всякія суддзі. Вось гэтым адметна. Там цудоўная бібліятэка, але я думаю, што цудоўныя бібліятэкі паўсюль, таму што у нашых турмах сядзіць вельмі шмат адукаваных, прасунутых людзей. Ну, там же сидел Кнырович, вось, і, наприклад, тыя кніжкі, которые приходять, наприклад, мне, там, ці Кныровичу, там, ці дырэктару сахарнага цукровага завода, ён, безумоўна, з сабой ніхто іх не забірае. Я вам вось шчыра кажу, ну, там просто цудоўная бібліятэка. Все, что хочешь. И на Володарце такой, типа, а есть там у вас этот Эрих Фром? Конечно, он приносит там Эриха Фрома там себе, или там яшчэ нешта. Про YouTube там книжки есть, ну просто капец. Вось гэта там адметная рэч. Яшчэ там адметная нібыта рэч, ну, як там кажуць, што там такі нібыта лайтовы рэжым, што там типа все по закону. Ну, я не могу параўноўваць, ну, як мне Кабанов распавядаў про Новополацк-1, ну, гэта, мусіць, ну, рэальна рай на зямле. Таму што у такім рытме там... І там хлопцы яшчэ прыязджалі з Новополацка, ну, іншае. І распавядалі, і там, я думаю, ніфіга сабе. Я думаю, ну, добра, што я не там. Можете распавесці, з кім? З чыноўнікаў, з суддзяў, сілавікоў вам даводзілася там перасекацца? Можа быць, з бізнесоўцамі таксама вядомымі? Ну, значыць, самы такі, каго я запомніў, таму што пра яго вельмі дрэнна казалі, гэта суддзя Магілёўскага суда Умараў абласнога. Яму далі 13 год, і ён сядзеў на атрадзе, ну, на нашым, ну, со мной там. І вы ведаеце, вось яму там было нормально. Я не скажу, што добра, понятно, што ён там прывык шыкаваць на... Там просто есть такая катэгорыя людзей, да которых адміністрацыя, ну, іх просто не заўважае. То бок ім трэба там свіданачка, там, ну, все, там 3 дзенькі. Трэба ботиночки зручныя, каб было утульна ў іх хадзіць. Калі ласачка, ну, только без, ну, чорненькія там ці, ну, любой фірмы там, ніяк там нам, напрыклад. І што ён там рабіў? Ён там, значыцца, яго дачка адвакатка у Магілёве, і ён абяцаў людзям вырашыць іх пытанне праз яе. У турме? Да, ну, конечно, то бок, да, конечно. Я не ведаю, як гэта адтуль выхадзіла, но, але, напрыклад, я яму веру, я аплачваю там, прашу сваіх, каб яны аплацілі адвакату, і типа яна дапаможа, но яна не дапаможа, таму што адвакаты... Суддзя ўжо сядзіць. Не-не-не, я маю на увазі... Тому што сам ён ўжо сядзіць, як бы хто праз яе дапаможа. Ну тут справа не ў тым, просто што ён кажа, што моя дочка, яна там выбітны адвакат, яна там табе дапаможа, там тое. Ну, чалавек хоча верыць у гэта. Вось, но ніхто яму не дапаможа. Это вось просто, што да, яна там што-то паробіць там, ну, это просто вось такі час з грошаў. Адвакаты нічога не вырашаюць. А яшчэ былі выпадкі з адвакатамі. Я просто хочу сказаць, што там сярод іх, как і сярод іншых прафесій, шмат такіх людзей не ў парадку. Так вось, калі пачалася гэта хваля 328, я супольнічаў з гэтымі жанчынамі, так я ведаю, што адвакаты абяцалі, што мы выцянем, і людзі прадавалі кватэры. І ніхто нікаго не выцянуў. Ось. І што былі выпадкі, калі чалавек был без адваката, атрымоўваў меншы тэрмін, чым той, который был с адвакатам. Так што адвакатуры пры Лукашэнкі ніколі не было. Ніколі. У Відзьбе сядзіць экс-кіраўнік службы бяспекі Лукашэнкі Андрэй Уцюр? Да. Што вы там чулі пра яго? Я з ім здароўкаўся там калі-некалі. Ведаеце, он вельмі акуратны, ён вельмі так добра выглядае. Вось, але ён ходзіць чамусьці на промку не са сваім атрадам на швейны цэх, а нібыта у больш такія жорсткія ўмовы. Там, с намі ён хадзіў, мы займаліся провалкай. Вось, я не ведаю, там не памятаю, што ён там рабіў, бо ён у мяне на вачах не быў. Але мы хадзілі, ён са свайго атрада далучаўся да нашага атрада, і там где-то з нашымі хлопцамі там нешта рабіў. Вось, у него такія туфлі былі файныя, потому что, знаете, як хочацца файны абутак, зручны там. Вось. І так, ён такі вельмі такі акуратны, но я просто ведаю, хто ён, і таму я как бы, ну, не заблуждаюсь там, да, наконт яго. Вось. Гэта лукашэнкаўскі служка, прикарытны.
Вось. Но дрэннага ён мне нічога не зрабіў. А як да яго ставіліся там і звычайныя зняволеныя, так, і адміністрацыя? Глядзіце, справа ў тым, што там дрэнна ставіцца як бы типа нельга. Я не могу да яго ставіцца сказаць: «Эй, ты там типа мусор, да?» Я разумею, можна нармальна кантактаваць, можна ігнараваць. Нет, ігнаруюць. Нет, вось звычайна міліцыянтаў і вось такіх тюрных іх ігнаруюць. І ён сам па сабе такі адзіночка. Там, дарэчы, можа, вы памятаеце, такі яшчэ Валкавыцкі сядзіць, які з Баранавічай начальнік ДАІ, который п'яны збіў, уже яго тэрмін падыходзіць 7 год. У 17-м годзе ці ў какім збіў жанчыну ў вёсцы. Вось ён там таксама сядзіць. І яшчэ, ведаеце, там сядзіць такі чалавек з Берасця. Ён быў начальнікам мытнага пункта. І яго пасадзілі, нібыта, што ён там правозіў 300 кілаграм анашы са сваім там з нейкім падзельнікам. Ён мне паказваў свае паперы, і вы ведаеце, я да чыноўнікаў таксама стаўлюся не вельмі, но мы как бы ўсе людзі, я просто чытаў яго паперы, ён там нічога няма. Это такая падстава, я з ім часта... Ён мне адказаў на ўсе пытанні, на ўсе. То бок, там не было такого, все. Ось. І калі гэта здарылася, я памятаю, это было ў 15-м годзе, прыходзіла яго жонка да мяне. І мы хацелі нешта зрабіць, а потым яны, не ведаю чаму, спужаліся ці што. Тады я был такім неопытным, я толькі пачынаў, можа, я не даў бы рады, я не ведаю, вось гэты факт. І вось я з ім пазнаёміўся там, і думаю, лёс звёў як. Так а гэты мытнік, ён расчараваўся ў сістэме? Там у душу как бы лезці нельга. Я думаю, што так. Там просто трэба было пасадзіць, і пасадзілі. І вось ён папаў, і я думаю, што, канешне, вы ведаеце, у яго жонка такая прыгожая кабета, дзіцёнак у яго, уже вырас без яго. Это такое гора там. Просто я яшчэ разумею, калі віна ёсць там, калі нешта ёсць. Так мало таго, што віны нема, так і там еще цалкам адрываюць табе ад соцума. Потому что вот выйти пасля 2,5 год, то, што я вот чыста прабыў, у меня там хісталася галава, да? А калі 5 праседзіць, а калі 7, ты куда идти, ты ничего. Особливо вот эти вот хлопцы, которые 3-2-8, так, что они там сядят, нигде не вучилися, шмат хто. И что, и ось он таки выходит про 10 год, посадили 18, вышел 28-30 год. И что, и куды он поедет? Это насамрэч, это адлюстраванне нашего грамадства, только оно такой концентрат. Ось все там, все вельмі просто, але па сутнасці тое самае. Мы вось нават жартавалі, што там на волі там, значыць, агульны рэжым, а ў нас уже усілены. І так пашло. Потому что там можна размаўляць, кушаць, хадзіць у рэстараны, а тут, все ровно ты в турме. Это так мы жартавалі. Ось, это все, и ставленне да людзей, и адсутнасць медыкаў, и все это ты просто думаешь, боже мой, ты сидишь у места, тебя покарали, и над тобой издёкваюцца. Чаму? Там столько людей без зубов ходить, просто без зубов. И у турме там мягкое харчевание, каб все могли есть, разумеете, чтобы и без зубов там... Вы таксама сядзелі з гендырэктарам магілёў Ліфтмаша Барысам Кавалеўскім? Так. Што гэта за чалавек? Мне ён спадабаўся. Я вам шчыра кажу, там яшчэ был один чыноўнік, который был директор Быхаўскага завода, там какого-то овощесушильного, там какого-то. Потым там был нейкі будаўнік, і просто разумныя людзі, з імі прыемна размаўляць, і з гумарам нормально. Ніхто з іх не курыў, у нас была некурачая камера. Такое бывае? Да, конечно. Яны адукаваны, у іх стаялі там каментарыі крымінальнага кодексу, і вось яны мяне вучылі, так бы не напрямую, а яны мяне вучылі, як разумець законы, што напісана. Я там пісаў, і мы чыталі. Мне з імі вельмі спадабалася. Таму што, ведаеце, калі я потым сидзел ужо з людзьмі, як бы так мовіць, асацыяльнымі, алкаголик, там нейкі там сирота, который там не ведаў матчынай ласы, такой звер, да, зверок. Я не хочу сказать, что яны там дрэнныя людзі, да. Калі там с інтэлектам людзі сидяць, да,
а потым табе сажаюць, ну, просто там, ну, как, ну, там у них капуста замест галавы, разумееце? І як, ні в шахматы не гуляюць, нічого, ты слухаеш такую муть, такой мутны поток слоў ідзе, і ты такой, о, это вельмі цяжка насамрэч. Это, ну, я бы сказаў бы, што гэта катаванне таксама, калі табе садзяць вось з такімі людзьмі разам. Вось для мяне это было катаванне. А з вось гэтымі прадпрымальнікамі, бізнесоўцамі вы размаўлялі за палітыку? Ну, не, і стараліся не размаўляць. За палітыку мы размаўлялі толькі з жоўтымі. У каго былі жоўтыя біркі. Палітвязнямі? Да, з палітвязнямі. І потому што ніхто нікаго не здаваў, і у нас все было так роўненька, і можна было прыйти паплакацца там ці. Мы вельмі, я памятаю, мы вельмі радаваліся поспехам, когда там мост крымскі взорвалі, калі там Москву потапілі. І вы ведаеце, што калі яны блакуюць інфармацыю, это так дрэнна, такім дрэнным чынам уплывае, калі ты сядзіш у вакууме. А калі вось такія там з тэлефона прыйшлі, расказалі, там, да, влупили, там, о, да, такие все довольны, там уже 3 дни такой, хорошо, ты в курсе. Ну да. Потому что, калі глядзіш тэлебачанне, там же яны лупяць сваю прапаганду, і там зусім па-іншаму. Ось, і там, калі вайна пачалася, канешне, так было жудасна. А з апазіцыяй беларускай каго палітвязні падтрымліваюць? Каго асуджалі? Яны, ну, там наракалі, там, што нічога не ідзе. Там же была вельмі моцная хваля, што калі памілаванне падпісаць. Там некаторыя... Шмат напісала? Ведаеце, там гэтая інфармацыя, яна не распрастранялася, но все казалі, што не... Ну, пісалі. Ну, і што? Ну, напісалі, ну, і што? Ну, потому что мне главное, что я не написал, разумеете, там, чи там хто со мной сидит, который, ну, нормально, ну, как? Да, ну, а хлопцы, ну, подписываюсь, можа іх адпусціць, ну, і слава Богу. Потому что я лічу, што гэта вялікая памылка, ну, хотя Лукашэнкі на гэтай памылкі плеваць, што ён без разбору всех агулам. Ну, гэта таксама не даруюць. Гэта не даруецца, як это бацькі 4 гады дома не было, што ён будзе гэтую ўладу любіць? Не будзе. Што он там будзе з задавальненнем плаціць налогі, там, эту абіралаўку іхнюю, каб гэтых ментоў утрымліваць? Не будзе. Яны ж таксама, ну, зразумелі. І я лічу, што не трэба было так рабіць. Калі б ён так лагодна, ён бы смог бы неяк прымірыць грамадства. Ну, тому што сказалі, ну, меня выпусціл, а он только всех душит. Зразумела, што яны не могуць супыніцца, зразумела гэта. Ну, і я думаю, што гэта, у рэшце-рэшт, няма выхада ў іх, няма ніякага выхада. А адпусцілі кагосьці з тых, хто напісаў памілаванне? Нет, конечно. Нет, яны ж адпусцілі толькі 2 нейкіх там хімікаў, там, ну, не, вы што? Не, нікога не адпусцілі. Вы калісьці былі акцёрам, тамадой? Так. Вы тады удзельнічалі, не ведаю, нейкіх карпаратывах, вяселлях, там, чыноўнікаў мясцовых? Конечно. Раскажыце, может быть, нейкія гісторыі з таго часу. Конечно. Карацей, я вам скажу, что не буду хвастаться, но я был в тренде, у Берасці шмат гадоў, ну, можа, гадоў 7. То есть я был там, ну, не то, что найлепшым. Па-першае, я супрацоўнічаў з фірмай, і яны мяне заўсёды прадавалі. Я пісаў сцэнары, там, карацей, у мяне был такі, ну, нармальны рух у гэтым плане. І я, напрыклад, вёў вяселле Базанову. Это зараз ён там старшыня футбольнай федэрацыі, которого не выпусцілі. Я там открываў нейкія пагранічныя пункты, я там гэтыя сумары, там гэтыя все, я там быў на гэтых банкетах вядоўцаў, я открываў усе магазины гаманца Лукашэнкі Санта, Машэнскага. Ось, ва ўсіх гарадах, там, Гомля, нават Гомля, да, а ўся Берасцейская вобласць, ну, просто там не пералічыць. Был вось прыкол з Базановым, калі былі выбары ў палатку, я прыйшоў назіраць і вёў стрым наўпросты эфір. І як ён мяне там цягаў за грудзі, кажа, не здымай мяне. А я что такое? Там все, там это. А там где-то было, каля 1000 было, ну, 700 было человек. Ну, это было прикольно. А ён такі, ведаеце, мы калісьці сустракаліся ў горадзе, ён такі ідзе, такі паважны, такі чынны, там, эту собачку там вядзе. Здорово, Сярушка. Я такой, здравствуйте, там, Александр Владимирович, ну, так, там, это. Вось. Но ён, конечно, я хотел про его здымаць фільм, у его там дом на берегу ракі. Ось.
Ну, карацей, да. Я там был... і самае прикольнае, я ще, знаете, таксама такі цікавы выпадак, можа, там, калі было супрацьстаянне ў нас за дармаедаў, я уже был блогером, и мне там один мент кажа: ой, там что ты какой ты там, помнишь, как ты моей там дочке рабіў дзіцячы праздник? Я кажу: ну и что рабіў? Да, я рабіў свята. Ну, а я кажу: а я дом побудовал. Типа там, и у меня все нормально, и семья, и это. Я кажу: а за что ты дом побудовал? За то, что ты ходишь на суды, лжесведчишь? Это Федоренко, Леша такі рыжы. Ну, то бок, вы разумееце, ось у іх есть такі прикол, яны думаюць, што яны ганьбяць чалавека працы. Ну да, я развлекал людзей, і добра. Мне гэта падабалася. Я паяц артыстам, як хочаце. Ну, калі ласка, я сумленна там плаціў падаткі, там зарабляў свае грошы, і што? Вось, ты там, маёй дачке, ты там клоун. Да, я клоун, і што? Мне падабаецца быць клоунам. Может быть, вы яшчэ можете прыгадаць нейкія гісторыі, можна без прозвішчаў, дзе вы былі там у нейкіх, может быть, чыноўнікаў, сілавікоў, нейкія там яркія эпізоды? Ведаеце, если я зараз вам распавяду про один эпизод з майго жыцця, то мне потым уже в зону никак нельга будзе ісці. Карацей, я вел свято спортовое у этого областного, ну, МУСа, областного это. Приезд там, типа, там банька, шманька, там, я такой приезжаю, и тут доведуюсь, а там яны з жонамі, з дзецьмі, і там нам трэба было там всякие перацягванне каната, там, і потым я там даведаўся, што гэта вось, што я, ну, тогда я да іх зусім по-іншаму як бы ставіўся. Ну, мне там, да, грошы заплатілі, я сумленна зарабіў сваю працу, і там вось был это і Каравіковскі, там все эти потом, которые потым меня там прессовали. Ось такі вось лёс. І яны мне яшчэ казалі: да навошта ты, што табе там мешало? Ты ж тамадой был, ты зарабляў, все у тебя было типа нормально там. Ну, вось у іх такое вось паняцце там. То бок, то, что я рассказываю, то, что вы злочинцы, гэта неправильно. Ну, а то бок мне лепш было свадьбы весці. Вот такая у іх тэма. Ну, просто незразумелыя яны людзі. Хаця, у прынцыпе, зразумелая. На пачатку сваёй YouTube-кар'еры вы сябе таксама называлі добраахвотным памочнікам Лукашэнкі па барацьбе з карупцыяй? Так. Раскажыце пра гэты прыкол. Гэта не прыкол. Гэта вось у тым-то і справа, што гэта не прыкол. Я гэта рабіў шчыра, і вы ведаеце, як многія людзі, ну, беларусы, якія до 2020 года не разумелі, якая у нас улада, я шчыра ведаў, шчыра думаў, што Лукашенко не ведае, што здзяйсняецца. Ну, да, вы скажаце: да, вот там ты такі дарослы чалавек. Я вам шчыра кажу. І я хацеў, што вось я так буду дапамагаць дзяржаве, і я так себя называў, да. Я так называў. Ведаеце, калі мне КДБшнікі везлі ў Менск на машыне, меня КДБшники забрали с Кобрана и везли в СИЗА номер 1, ну, на Окрестина спочатку. Дык вось, яны мне такі кажуць: вот ты там, типа, ну, яны там хотели меня расхистать у плане, что вот ты там, ну, ображаешь милициянтов, там, ты там на них там, типа, гонишь, там, кто тебе за гэта грошы платіць. Я такой кажу: чакайце, калі вы глядзелі мои фильмы, у всех, кого я показываю из милиции, я, по-перше, нікога там не ображаю, я показываю только факты. Вось, и это реальные перворотни. Вы что, за их заступаетесь? Ну, реально. И они такие отъехали, что типа, ну, там, да, я говорю: так, слушайте, так, если хотите, ну, коли вам мешают мои выступы, давайте так с вами посупрацоўнічаем. Я буду вам заливать материалы про гэтых ментов, іх не будзе не будзе кіпіша в агульным доступе, а вы будете іх наказывать. То бок, вот я вам, например, показал факт, вы там навели порядок, и все. И мне не надо ніякай славы, нічога. Ну, вось так будем нормально так. А колькі ты хочаш, типа, грошай? Там такі малады, ну, пытаецца. Я говорю: ніколькі не хочу грошаў. Такие, так, как бы гроши не беру за гэта. Ось такі был прышпіл. Але не дамовіліся, я так разумею. Нет, там ему второй там кивает, типа, завязывай, не трэба з ім так размаўляць, типа, ну. Расскажите про ситуацию, калі на вас хотели навесить низкий статус. Я жил у люкс-номеры з гендиректором, з будаўніком, з чыноўнікам. Вось, і тады пачаліся працэсы судовыя.
І я заўсёды вельмі шмат пісаў скаргаў. Хадайніцтва, скаргі. Вось, а пакольку я маю, ну, я спадзяюся, што я маю літаратурны талент і магу пажартаваць, я высцёбваў пракурорку і суддзю. То бок, там не было нічога такога, но это было абразліва. Ну, там, чырванатварая, з ціскам, там, высмеял там яе боты такія, ну, яны мне паказаліся калгаснымі. Ну, так, типа, ну, разумееце, так? І я думаю, што, можа, гэта і не праз гэта, но вось, калі пачаліся працэсы, і я пачаў пісаць гэтыя скаргі, нас з суда выдалілі з Кабанавым, і это вельмі хутка здарылася. Прыйшлі і попросили, не попросили, а сказали, собирайся, там мы тебя отселяем. Я думаю, куды? Ну, думаю, ну, нормально, там будут новые люди. Я ж не ведаю, что они мне там подрыхтовали. Спускаемся мы там на первый поверх, по-моему, заводят меня в камеру, и это просто, ведаете, это просто, ну, просто жах такой. Ты заходишь, там такая, как домовина, как труна, вот такая, ну, щель, шалина, этой лужки там, прохода няма, все брудное. Стены зеленые, такие темно-зеленые, все в никотине, святла няма, столи коричневые, подлога брыдкая. И, карацей, что меня найбольше уразило, там на полове дзвярэй, вось на полове дзвярэй пачынаецца ўсход на дзюрку, на нужнік. Як на трон туды ўваходзіш, это просто пасярэдзіне дзвярэй. Я такой заходжу, я просто ў шоку от, так сказать, интерьерщика. Ось. И такие два там таких чела, таких. Один такі высокі, калі ён пачаў размаўляць, я яго пазнаў, ён з намі ехаў по этапу, і ён казаў, што ён там псіхічна хворы, былы афганец, ну, его хуліганка была, ён з Кабанавым там ехаў побач. А другая такая была, такі был чалавек, то ли это, думаю, я нават ввогуле подумаў, што гэта некая спітая жанчына, так? Ну, потым, ну, зразумела, што гэтага не можа быць. Так, ён дрэнна выглядаў, я маю на ўвазе. І такой яго галасок, я такой, хлопцы, а вы тут ввогуле даўно, што вы тут? А не, кажуць, нас гадзіну таму сюды прывялі. Я такой сразу, ну, пачынаю разумець і кажу, а які артыкул? Тут хуліган кажа, хуліганка у мяне, то я афганец. А это, кажа, 366-й там, я такой, а что это за артыкул? А гэта там, ну, карацей, там, інтымная сувязь, там, гвалта да непаўнагадовай. І вы ведаеце, у прынцыпе, нічога страшнага як бы не было. Калі б ён нармальна выглядаў, і я мог з ім паразмаўляць. Но з ім, ну, нельга. Ён вельмі дрэнна выглядаў, і у яго такой голас, і, ну, это просто, ну, я падумаў, не. І я думаў, што все, трэба ўскрывацца. Ось, я пагрукаўся адразу ў дзверы, нічога не разбіраўся, меня вывели, что такое, я кажу, а что это вы меня посадили там з нейкім там незразумелым чалавекам, как бы я с ним не буду сидеть. А мне кажуць, что Пятрухин, ну ты ж не ў гатэле, ты будешь сидеть там, где мы тебе скажем. Я кажу, не буду. Доктор, кажу, не ушел яшчэ? Ён кажа, не, ну, кажу, скажите, каб не уходил, я хутка да яго прибуду. А что ты такое, что ты там, да нічога там не это. Ну, вось я пришел у камеру, там разобрал этот, там выдаюць такие для галення станки танные, такие синенькие. Ці-то у меня уже был наготове, ён там, вось, и я ж ніколі не рэзаўся, такой, так чик. Кажу, ну что-то мало, да? Такой, ну, маловато тут хулиган. Я второй, ну, уже нормально, нет, маловато. А уже третий там, вот такой, и такие они сразу стали грукать у двери. Меня, вядома, сразу забрали от их. Вось, дали сразу, зашили, дали карцер мне, 20 дзён карцеру. Вось. І потым, калі я ўжо выйшаў, мне уже як бы сидеть было не ў кайф, бо ўжо пашлі такія мои суседзі, ну просто. Яны, можа, хорошыя людзі, но яны, ну як не ведаю, ну не аб чым было з імі размаўляць, вельмі цяжка было. Расскажите про карцер. Ну, карцер там был, вельмі добра, што там было цёпла. Ну, было цяжка. Было цяжка, і зато гэта вельмі на мяне вельмі добрым чынам паўплывала, таму што я гэта перажыў. Я вось
сядзеў, узгадваў там, ну, каго я там пакрыўдзіў, маці, там, сестру. Ну, карацей, было цяжка. Вось. Я ўспомніў там столькі розных момантаў, там, як бы жыццё пераасэнсоўваецца цалкам. Но гэта, як бы, калі выходзіш, ты ўжо, вось тады я выйшаў як бы іншым чалавекам. Ну, мне так падаецца, я ўжо як бы загартаваўся. У меня былі і дрэнныя мыслі ў галаве, но я такой думаю, не, сказалі мы фашыстам, не пацерпіць наш народ. Раскажыце, як вы там ладзілі стрымы для уяўных гледачоў? Не, это было уже на зоне, на Відьбе. Там же няма чым займацца, і ось вы, вот уявіце, ты сидишь месяц, і ты ні з кім не размаўляеш. Там была камера, і грала радіо на Відьбе. І я такой думаю, давай я там буду развлекаться так. І я там пачаў весці эфіры, типа там «Добрый день», там, шановные, там, зона номер 3, там, Пятрухин сегодня будем, вам, и там, я там верши читал, танцу, там, калі была музыка, вось, просил, каб яны кидали донаты, там, мне там гэтые пячэнькі, сигаретки. Я зараз докладно не памятаю, но я вам скажу, ведаеце, что тыя вартаўнікі, якія бачылі гэта, і я думаю, што гэта бачыў там яшчэ там кіраўніцтва, но яны просто ржалі, яны лахаліся там. І ведаеце, да мяне, вось калі я тады выйшаў, па-іному пачалі ставіцца працаўнікі калоніі. І ўсе, ось тыя, которые мяне там, яны ж там вельмі, бываюць, груба размаўляюць, там, калі заходзяць, там трэба ставаць лицом к сцяне, там они могуць там яшчэ. А потым яны сталі прыходзіць уже так лайтова, там, а калі я выйшаў, ну і ўвогуле сталі нармальна да мяне ставіцца, жартавалі там са мной. І яны, я думаю, што ім вельмі падабаецца, калі чалавек не ўнывае, калі ён заўсёды на пазітыве. Я такім заўсёды быў. Хоць мне там, калі яны да мяне звярталіся, адкрывалі кармушку, я там там прывітанкі, і мова ім таксама гэта імпанавала. Хоць мне ніхто на зоне, акрамя этого, не сказаў размаўляй са мной па-руску. Ніхто, ні адзін з іх. І вось я упэўнены, што ім гэта падабалася. І яны паўтаралі там за мной слове, там што-то мне крычалі па-беларуску, там, ну, типа, якобы на прышпіле, так? Но па-беларуску же ўсё роўна. Это атрымоўваецца, ну, я так думаю, што я перамагал у гэтым. Раскажыце пра тое, як начальнік забараняў вам па-беларуску гаварыць. Ну, ён не то, што забараняў. Меня там прывялі на хрысціны, на Кресьбіны, то бок, і весці на гэту. На карцер. Вось, а у меня там все были паперки, кажу, написаны, тлумачальная была, все по-беларуску. І он такой кажа, я тут нават не чытаў, я там гэту мову там не ведаю, размаўляй са мной па-руску. Ну, я кажу, што вы прабачце, конечно, калі ласка, мне не цяжка перайсці на рускую мову, калі вам незручна, но вы такім тонам мне гэта загадваеце, што я просто не магу. І вось он так адкаціўся, і нічога мне за гэта не было. Ведаеце, яшчэ хочу удакладніць пра тое, калі вы рэзалі рукі, як медперсанал да вас паставіўся? Вось той мужчына был файны. Там лекар, і там был яшчэ стары лекар, і як-то я ў яго был на прыёме, мне ён вельмі запомніўся, і он кажа, Божа, хто зараз сядзіць? Раньше хоць бандыты сядзелі, зараз... То бок ён нават меў на ўвазе не толькі палітычных, ну, наколькі я зразумеў. Ён такі ўжо сталы чалавек, не вельмі сталы, то бок, ну, уже бачна, што яму там за 60. Ось. А мяне там зашываў малады. Я не знаю, ну, ведаеце, вочы чалавечыя, і ўжо прыемна, што вочы чалавечыя, што ён з нейкім спачуваннем кажа, ну, навошта так было рабіць там. Александр Кабанаў часта ездзіў у карцер і пасля УПКТ. Чаму вас гэта не закранула ў такой ступені? Разумееце, Кабанов, ён спартовец, ён больш баец, чым я. Ведаеце, калі мы ехалі па этапу, паколькі, як я ўжо казаў, мяне ніхто ніколі не біў, я даволі вольна звяртаўся і кантактаваў з супрацоўнікамі. Вось, нас, карацей, калі заводзілі ў цягнік на этап, у нас былі рукі ў кайданках, да? І была торба. Торба даволі большая, можа, было іх дзве, я ўжо не памятаю. Вось. І калі мы выходзім у вагон, і вось гэтыя
супрацоўнікі, они хутчэй, быстрее, там, типа, і там. Ну, я такой кажу ему, слухайте, вы, калі ласка, не крычыце, вы бачыце, я ў кайданках. Калі трэба, каб я шоў хутчэй, возьмите, калі ласка, торбу і поднесите, тогда я реально пойду хутчэй. А не надо крычаць. Вось. І гэта было ў вагоне, і там з намі ехала два такіх крымінальніка, такіх цікавых, і яны там пачалі нешта крычаць. Ну, як бы, магчыма, спецыяльна, каб вот сітуацыю, што вы там чалавеку, помогите ему, там, типа, вот такое. Карацей, было даволі шумна. То бок там нічога такого гераічнага не было, но было вельмі громко. І потым, калі нас уже привезли, из Витебска нас взял ОМОН, у них была вельмі маленькая машинка, і нас набілі туди як селедку у бочку, і там пачалося амаль тое самае. Я такой кажу, вы што, фашисты, вы што, навошта вы так нас везеце? І ведаеце, гэта паўплывала на тых людзей, з которыми мы там упнулись у лагеры, потом яны распавядалі, што там, типа, блогер там дал копаць, напрыклад, да? Вот. Не пуганы. Вось. І яны кажуць, слухайте, давай их вообще гасить, вы что там офигели, ОМОНовцы такие, да? І мы кажем, мы там в туалет хочам, туды-сюды. Карацей, яны завезли нас у турму і сводили ў туалет. І потым, калі привезли уже на зону і з нами развітваліся, і кажу, хлопцы, мы ж вас там не чапалі. Такая вось адбылася дзіўная рэч. Это был 21 год, жнівень. І ў лагеры, мусіць, пра гэта там нейкім чынам сказалі, не сказалі. Карацей, нам не давали жоўтым этим. Біркі. Не давали нам відэасувязь. Хаця, як бы гэта было положено. І палітычнае там, ніхто кажа мне, слухай, давай там, типа, падымі пытання. Я кажу, ты разумеешь, что это кича там, как бы, да, мы все тебя падтрымаем, пойдем там все там всем кагалам. Я так подумал, что, шчыра кажучы, калі яны думали, что я таки смело, я уже не мог, как бы, поворачивать. Думаю, что там той карцер, добра, там, что я не сидел. Вось. Я, карацей, написал шмат скаргаў на установы, дзе меня утрымлівалі дрэнна, на СІЗА, на то СІЗА. Іх не отправили. І попросіў, значыцца, каб мне далі відэасувязь. Мне адмовілі, потым я яшчэ написал, пачаў настойваць, і меня влупілі на карцер. Вось, і калі меня влупілі на карцер, падтрымаў мяне нас двоих, толькі два хлопца. Один конкретно падтрымаў, ён мяне старэйшы гадоў на 10. Вось гэта крымень чалавек. Ён адмовіўся выходзіць на працу. Вось, напісаў ка прокурора там, што тут безмежжа ў прававым плане. І вось, і нас пасадзілі на карцер. Карцер да мяне прыязджала адвакатка, і я папрасіў яе, каб яна... Я кажу ёй, што я ўжо іду мусіць до конца, таму што тут уже пад завяз, уже тут нічога не будзе, і папрасіў яе, каб яна сабрала інфармацыю на скаргі мне на конт пытання, на конт гэтых званкоў. Там шмат было пытанняў, таму што паўсюль там ёсць парушэння, якія яны самі, у іх напісан свой распарадак, свой устав, а яны яго не вытрымліваюць ніколі. Это, я кажу, толькі на паперы. Вось. І гэта чуў, значыць, там все праслухоўваецца, і выклікае мяне сампарора, Денис Миколаевич, і мы з ім мелі вельмі доўгую беседу, вось, якая сводилась к тому, што ён сказаў, што ты, калі хочаш, каб у тебя все было нормально, ты просто маўчы. Вось, і я тебе не буду заўважаць. То бок, выконвай все патрабаванні, і тебе ніхто не будзе тут чапаць, і ты спокойно себе досидишь. У паразілеглым выпадку ты поедешь там альбо ў Новаполац, альбо ў турму. Вось. І, ведаеце, мы з ім вельмі доўга размаўлялі, і ён мне, паміж іншым, сказаў, што я вельмі запомніў, што гэтая ўлада дала яму ўсё. То есть Лукашенко дал ему все. Это вельмі такі істотны момант. То бок, ён служыць не людзям, ён служыў Лукашэнке і гэтай уладзе. Вось, і я яму сказал таксама, між іншым, што вашай уладзе ўжо будзе хутка канец, усё роўна.
Все роўна. Шмат людзей выйдзе адсюль, пра вас все будуць все ведаць. Я просто прашу вас, каб вы не парушалі закон. Просто я сябе не пераступаў нічога, я просто з ім дамовіўся, што я спакойна сижу, вось, і ён мяне не чапае. Вось, і там яшчэ был такі момант, з-за чаго я таксама мне сказалі гэта прыбраць, і я скарыўся, я гэта зрабіў. Я ва ўсіх рапартах і ва ўсіх дакладах, ва ўсіх заявах пісаў, што невінна асуджаны Сергей Пятрухін. І гэта іх бесіла. І я пайшоў на гэта, што ён сказаў, і не это, просто асуджаны, не это. І таму што таксама будзеш за гэта тут сядзець. Ось. І ён сваё слова стрымаў там, да, ён мяне не бачыў, мяне ніхто не чапаў, я себе займаўся спакойна, іншаземнай мовы вучыў, чытаў кніжкі. Вось. Я вам скажу, што это убийство, это у карцер гэта убийство. І калі жанчыны сядуць в карцер, это уся, як уяўляю, это жаночая прыгажосць, як яна просто... Мужики вось так выходзяць, кабанов, я 27 килограмм за срок, а за карцер я 10 килограмм. Я уяўляю, калі там жанчына сядзіць, як это... это... Таму... Это просто забойство чалавека, якое типа у іх там легалізавана. І вось і там яно так все робіцца, што гэта ж по закону, тут у нас такой закон. Я думаю, нічога сабе закон. Я просто думаю, мне цікава было б іх саміх пасадзіць туды. Просто, нічога асабістага, нічога. Вось вы кажаце, это закон, паспрабуйце самі, пасядзіце, десятачку хаця бы. А яны ж садзяць на месяца, там можна 2 месяцы. У нас там хлопцы тэлефон ім пранеслі там на зону, іх пасадзілі на 2 месяца. На 2 месяцы. За тэлефон, што яны хацелі там жонкам сваім тэліць. Чаму не паставіць просто тэлефон, чтоб просто прыйшоў, картку ставіў, хто свабодна, і пускай у кожным бараке будзе тэлефон. Не, у 7 по 10 хвілін там, і это, Ці шмат там людзей, якія супрацоўнічаюць з адміністрацыяй у зняволенні? Ёсць там людзі, канешне, да. Я кантактаваў толькі з жоўтабірачнікамі. З усімі астатнімі я просто улыбаўся. Калі там трэба сігаретка, я дам. Или там чайку там. Напрыклад, я просто не уступаў ніякія кантакты. Менавіта просто, што там шмат, і навошта мне. Самому сабе зрабіць непрыемнасці. Там нешта яму сказаць, там, Я вось скажу, хто жоўтабірачнік, і все. Ці правильно я зразумела, што вы казалі, што ведаеце пра адзін такі кейс чалавека, які супрацоўнічаў, і ён зараз выехаў за мяжу ўжо. І вы не сталі называць яго на імя? Так. Чаму вы не сталі называць яго на імя? Ведаеце, ён малады хлопец, і ён уже знік з гарызонтаў з усіх. Я думаю, не цікава. Мне шкада его там, можа там ён сламаўся, можа там людзі слабыя. Просто калі ён дзе ўсплыве, тады пра яго будуць ведаць. Пра яго ж не толькі я ведаю, пра яго все ведаюць, хто там сядзеў. І канкрэтна мяне ён не здаваў. Канкрэтна мяне, таму... А на вас хтосьці іншы стучаў увогуле? Я думаю, што так. Я калі з'язджаў, зашоў папіць да палітычных у другі барак, калі ўжо вызваляўся папіць чефіра, не чефіра, мы чай пілі. Ось. І бац, прыходзіць афіцэр. Так званы афіцэр, таму што это, конечно, не афіцэры. Афіцэры – гэта гонар і годнасць. Просто чалавек з воінскімі зоркамі. Іх так, хто тут не з гэтага атрада? То бок ён даже не ведае. Понятно, што там стуканули. Но меня не пасадзілі. Тут сказалі, хочаш типа з'ехаць з гэтага, з Кічі? Я кажу, не хочу. Вось, і ладно. Да, там заўсёды, вы ведаеце, гэта таксама вялікая праблема, то, што я вось кажу пра, каб чалавека зрабіць горшым, апусціць да свайго ўзроўня, чтоб ён стучаў. Яны ж стучаюцца не таму, што ім гэта, каб пазваніць жонцы, каб яны прыехалі, ён на добрым там ліку, і яму дадуць там 3 дні, там што-нибудь яму дадуць яшчэ, бацінкі там какие-нибудь зручныя, там или, ось, праз гэта все робіцца, і гэта нізка, гэта неправільна. То бок там нема такога, там ніхто не перавыхоўвае.
Потому что меня немагчыма перавыхаваць. А калі б я быў, напрыклад, маладым, или я гляжу там на маладых людзей, а вось іх яны могуць яны робяць, ператвараюць іх, ну, у нешта дрэннае. Тому что оттуда можна просто выйсці цалкам, ну, разбалансаваным у галаве, у душы. Ты ведаеш, што паўсюду процьма зла, што мусароў трэба баяцца, што начальніку нельга адказваць і за свае права нельга там ввогуле стаяць. Просто жыві, вось як ты тут жыў, ну, увесь час пад страхам, што тебе... Таму што ж многія баяцца карцара. І правильно бывае, што баяцца, тому што, ну, могуць не вывесці карцар, бо там цяжка. Яны вось гэта іх воспитанне, все стучаць і баяцца. І потым чалавек выходзіць у грамадства, і все, і он уже на працы такой прыбіты. І все, і ментоў баіцца, да, потому што ён ведае, што яго ні за што могуць просто влупіць там, і вельмі больно. Вы сядзелі разам з Вінярскім, які зараз таксама у Віцебе адбывае пакаранне. Раскажыце пра яго. Ну, прыемны чалавек, вельмі разумны, шмат чаго ведае, спагадлівы, заўсёды гатовы прыйсці на дапамогу. Я вам скажу, што мне як бы лепшага сябра і не трэба. Ён вельмі такі талерантны, у сэнсе цярпімы. Вось такі сапраўдны беларус, то бок ён спакойны заўсёды, там, калі-некалі ён там завадзіўся, ну, ведаеце, ну, прыстойна сябе так паводзіў, воспитаны, інтэлігентны чалавек. Як вы там ежу дзелілі з ім? Ну, як дзелілі? Яго пасылку елі, маю пасылку елі, там разам пілі гарбату. Вось, чыталі кніжкі. Ён мне вельмі шмат раіў, чаго чытаць, за што я яму удзячны, таму што ён ўсё ж такі галава. То бок, ось і яго парады ўсе былі туды, куды трэба. Вы таксама, напэўна ж, бачылі там Максіма Знака. Як ён выглядае ўвогуле? Калі я яго бачыў, ён выглядаў нармальна. Калі я яго бачыў. І ён такой на пазітыве быў. Ну, на яго прыемна глядзець. Он заўсёды улыбаўся. Вось я яго помню заўсёды з улыбкай. Не то, што там мне, а я кажу, што з усімі ён вельмі добра ладзіў і заўсёды быў з усмешкай на вуснах. Ці адчувалася, што да яго ёсць некае спецыфічнае стаўленне адміністрацыі? Яго пазней пачалі сажаць у Кічу, у карцер, так. Ці паболела ў Брэсце рускіх за апошні год? Відавочна. Паболела то, што вось я там езжу там на ровары і па савецкай там ходзяць, бачна, што гэта не нашы. Вось гэтыя окані, там. Я як бы не супраць, ну, яны так себе у рамках, у межах нармальна паводзяць там. Не скажу нічога. Машыны з літарамі Z не бачылі? Вы ведаеце, я бачыў. Ну, я з сябрам был, хацелі побить, как бы, ну, все равно б не побили, потому что бачили. Ну, просто такое, да. Там, вот это вот вельми бесит просто. Коли там приехал такий нахабник, там, что это на русских... Так, бачили и белорусскую машину с Z, да, что там, да, с георгиевской ленточкой. А як мясцовыя на такое рэагуюць? Я не ведаю. Я вам скажу шчыра, што я просто, я баяўся даже нешта сказаць, разумееце, за ўвагу зрабіць, я просто баяўся, чтобы там не было, каб гэта не перарасло ў нейкая прыгоду такую брутальную для мяне. А увогуле ў Брэсце людзі каго падтрымліваюць, Украіну ці Расію? У вайне? Ну вот я вам сегодня про працу казал, да, но все, которые мои знакомые, яны падтрымліваюць, безумоўна, Украіну, безумоўна. Я не ведаю, з чым гэта звязана, чаму вось так, но, конечно, все супраць России. А ці адчуваецца ў Брэсце вайна нейкім чынам? Да нет, конечно, як яна адчуваецца? Ніякіх салдат, тэхнікі, нідзе нічога не бачыць? Не, ведаеце, не. Я заўважыў толькі, што міліцыянтаў меней стала, вось, і што вельмі шмат, стала шмат маладых. То бок дзяўчынка, хлопчык такі малады, зелёны, там ён, можа, і не галіўся ніколі, ходзіць такі з дручкамі там. Вось, вот гэта. Ну, я не бачыў там, калі-некалі бываюць яны, канешне, вайскоўцы, но не. Но я ось скажу, что наконт вот того, что мы ранее размаўлялі,
невырашанае пытанне, няма веселья. Вось веселья, што я баяўся, што мне ў турме казалі, пра вас там все забылі, там людзі там жывуць, як жылі. Не, вось гэтага дакладна няма. Да, людзі п'юць піва, людзі там, ну, веселяцца, но такого, как раней, уху, ну, разумееце, я кажу пра лёгкасць, пра кураж, вось такога дакладна няма. Як вы думаеце, як пасля звычайным беларусам наладжваць нармальныя стасункі з украінцамі пасля вайны? Прасіць прабачэння я не ведаю. Не ведаю, я шчыра кажу, не ведаю. Это, конечно, то, что з нашага боку зашлі, то, что Лукашенко зрабіў. Ну, это просто можа спадзявацца там, что якое можа быць тут паразуменне, калі вы в спину прыйшлі і там такую бойню учынілі там праз Лукашенко. Праз Лукашенко. Я не магу вам адказаць на гэтае пытанне, оно вельмі складанае. Таму што, я бы вінаваціўся бы там, кожнаму украінцу казаў бы, даруй мне. Як у Брэсце ставяцца да Машэнскага? Да Машэнскага вельмі ставіліся добра раней. Ну, вось, колькі я чуў, што ён такой бізнесовец, я кажу, слухайце, якой ён бізнесовец? Якой он бизнесовец? Если бы я был сябром Лукашенки, я бы тоже был бы нормальным бизнесовцем. Но что бы я не отчинил бы, у меня все было чики-пуки, так? Але яго бізнес і правда называецца адным з такіх вельмі прафесійна пабудаваных. Ён можа і пабудаваны прафесійна, но это не его бизнес. Это не его бизнес. Это бизнес Лукашенки. То самое, там, возьмите любое больш-менш прадпрыемства, той же Савушкин, там что, это типа державное, это ж не их, это ж тоже не Машэнского. Это Лукашенко и его семьи, а он просто менеджер, который, калі б там раней, когда до его приехали и сказали, отдавай нам завод, сказал, что не, он просто сел бы в турму и сидел бы там, и сканал бы там, и все. Кого паважаюць у Брэсце? З уладаў, напрыклад? Нікога. З уладаў дакладна нікога. Нікога. Там раней што-то праблёсківала ў Рагачука, таму што ён быў такі еўрапейскі. Ён добра размаўляў з людзьмі, ён запрашаў да сябе, рабіў выгляд, што ён такі шчыры адкрыты журналістаў. Вось, і ён нібыта так, а журналістаў пазавіце блогераў, Пятрухіна з Кабанавым, няхай прыходзяць на нашу мерапрыемства, там пусть здымаюць. Такое вось, разумееце? А як вы думаеце, чаму яго Лукашенко так прынізліва зняў недавно? Просто ён яшчэ там назваў фразу, вельмі дзіўную, прынамсі слухаць збоку, што, маўляў, яго ледзь не ў прэзідэнты яму там рэкамендавалі. Таму што, я думаю, што Рагачук паверыў у сябе, то, што так, вось, можа, да яго людзі ставіліся, а ён жа там кожны год ён рабіў сустрэчу з людзьмі. Вось. Я памятаю, там яшчэ быў как-то Кабанов, і ён Кабанову сказал, я яшчэ, можа, буду там у мэры балатавацца, когда будзе новая ўлада. Это вось такое ёсць, нават на відэа недзе ёсць. Только што, можа, там недаслоўна я сказаў, но вось нешта такое ён сказал, што я таксама падам, калі будзе новая ўлада, я таксама падам. Вот он збіраў людзей. Я думаю, што вось можа быць праз гэта, а можа быць не. Як вы думаеце, чаму Лукашенко ў 2020 годзе прызначыў інспектарам па Брэсцкай вобласці Валерія Вакульчыка, які доўгі час кіраваў КДБ? Можа, каб яму было пабліжэй да свайго роднага Драгічына. Не магу вам сказаць. Ці шмат людзей з'ехала з Брэста за гэтыя гады? Да, шмат. Вось гэта шмат. Я проста ведаю шмат, што з'ехала і з'язджаюць до сих пор. І таксама палітычныя і тыя хлопцы, которые выпадкова там апынуліся ў гэтых шэрагах, хто не выпадкова, все з'язджаюць. Ніхто не хоча жыць. Таму у яго такія праблемы вялікія, што людзі з'язджаюць, пусть вось працуюць на него, міліцыянты пусть працуюць. ВВП яму робяць. У Брэсце, у Пінску, у Кобрыне пратэсты былі адны з наймацнейшых, то бок там быў народны ўздым. Як вы думаеце, чаму менавіта ў гэтых гарадах? Мне падаецца, што гэта праз тое, што мы бліжэй да захаду. Вось то, што мы, не то, што мы там такія ўжо захаднікі, а то, што Пінск гэта таксама такі вельмі прасунуты ў плане, там людзі вельмі такія своеасаблівыя, і яны такія, супраць Лукашенка, таму што яны разумеюць.
Ну, яны такія больш брутальныя, мне піншукі ввогуле падабаюцца. Яны, як кажуць, там вату не катаюць. Яны вельмі файныя. Там, я за Пінск, я ж там здымаў пінскі спрут. Я так гэты горад полюбіў, я так полюбіў яго людзей. Яны іншыя, яны такія файныя. Там такая ўзаемадапамога, як імі ад ментоў ратавалі. Ну, я можа, нейкі авантурыст, ну, вось сказаць пра такое, што вось мне там 50 год, і я такі нейкія прыгоды перажываю. Можа, гэта з кропкі гледжання звычайнага абывателя гэта некае вар'яцтва, но там такія людзі ў Пінску. І я думаю, што, вось глядзіце, калі, напрыклад, я, покуль мне там не закрылі выезд за мяжу, ездзіў у Тэрэсполь проста на закупы, ну, вы уявляеце, там, как бы, не у Корону, не в Евроопт, я там, мне туды лепш съездить, там, покушать, там, сходить у кафешечку, набрать гэтые сумки и ехать. И там же так робят по берасці, по Угародні так робіць, и на закупы ездять. И мы, конечно, бачым, як там. Мы ж все бачым. І вось для них гэта такое самае дрэннае, што людзі маюць досвед, як файна жывуць. Чаму Пуцін і напаў, ну, на Украіну, я там падтрымліваю там меркаванне, што, ну, каб расіяне не паглядзелі, як Расія, як Украіна ўздымаецца, як яна пачынае жыць. У іх же там ёсць праблема, но у іх же рух пайшоў у станоўчы бок. Правасуддзе, там тое, да, там паўсюль ёсць хібы. Канешне, там нельга там за 1 год выбіць то, што гэта арда, ну, насеяла там, да, на працягу стагоддзяў. Там у нас, у іх, но рух-то ідзе. Ну, і вось, і таму я думаю, што мы больш прасунутыя. І я вам скажу, што вось я, калі быў у Віцебску, как-то праездам з Кабанавым, і вось і ў Магілёве, таксама я быў праездам, там іншыя людзі. А яны не горай, но яны просто прарасійскія. Там, напрыклад, у турме там все, ой, там в Россию на заробкі там ехаць, там туды-сюды, і вось у іх, ну, все ў той бок накірована. І ў Віцебску там чуть ли там не полгорада, там цалкам зроблены у, ну, гэтай імперскай расійскай архітэктуры, гэтай масты піцерскія, там, ну, перад вакзалам. А ось Угародню взять, да, фу, там это как, ну, это вообще такой прыгожы горад. А гэты, а Берасці наша, там так сама цудоўная застройка, вось гэтыя двухэтажныя такія дамкі, вельмі прыгожыя. Такога больш няма нідзе у Беларусі. Вось. А ўжо там Магілёў, Віцебскі, яны такія, ну, падобныя на Расію. Там окні са ставнямі, там то і сё. Як вы пазнаёміліся з Сергеем Ціханаўскім? Недзе в інтэрнэце мы спісаліся, а потым ён браў у нас інтэрв'ю, прапанаваў супольную супрацу з ім. Вось. Ну, мы сказали, ну, с Кабановым, потому что канал-то як бы, ну, наш, то мы сказали, что Сяржук, не, дзякуй, там, ты файный хлопец, и мы файные хлопцы, там. Ну, я хотел там неяк так зрабіць, что мы, типа, я уже, шчыра кажучы, не памятаю, но мне так я запомнил, что, типа, давайте разом и будем рабіць краіну для жыцця, типа, такога, и там то и сё. Ось. Но мне Ціханаўскі вельмі падабаўся, Сярога вельмі падабаўся, і зараз падабаецца. Я вельмі хачу, каб ён выжыў і прыйшоў, і абняць яго. Ось. Таму што ён годны чалавек, і ён смелы, і ён мужны. Чаму вы не сталі Ціханаўскім? Вы ж таксама блогеры з аўдыторыяй. Вы ведаеце, можа, я не маю такіх дадзеных, як у яго, вось і ўсё. Ну, это ж ад гэтага залежыць. У меня, я вам скажу, што ўсё ж залежыць там, напрыклад, ад маштаба мышлення, да? Мне вельмі падабалася памагаць людзям. І я займаўся іх праблемамі. Ну, я ім памагаў, шчыра там, і мне гэта, і калі я перамагаў, калі такое адбывалася, я был такі шчаслівы. І я не думаў там вось у глобальным, я просто, я ведаў, што я буду ў глобальным рухе, но я буду просто адзінкай, і я зараблю все, што ад мяне залежыць. Но каб так узначаліся, мне просто, ну, не хопіць мазгоў, ну, ось, так зрабіць, як ён. Потому што ён зрабіў, ён же все, вы разумееце, што, ну, ось так падаецца, што можа быць прасцей? Взять гэты бус и поехать по гэтаму, по краине. Это любой, як бы, ну это ж просто. Ну так в Америке так усе робяць, там садятся и едуць там по своим там выбаршчыкам. Так, ён же гэта придумал. Почему ён знайшоў бус, и ён же наладзіў, что ему донатили.
Вы ведаеце, і нас же таксама з Сашай данацілі, ну, там больш-менш, і гэта з'яўляецца самай вялікай адзнакай людзей. Калі табе даюць грошы, таму што разумеюць, што ты робіш добрую справу. І нават калі няма вынікаў, но калі вынікі ёсць, гэта уздымае людзей, а вынікі-то ў нас былі. Мы гэтых мерзотнікаў, міліцыянтаў, дзякуючы нашаму розгаласу, пасадзілі і не аднаго. Ну, там некалькі чалавек пасадзілі ў турму. Пасадзілі ў турму дырэктара цэнтра экспертыз. Я не кажу, што это канкрэтна мы, но мы же гэта тэму ніколі бандыцкая ўлада не прызнаецца, што вось, дзякуючы блогерам Пятрухіну і Кабанаву, вось мы пазбавіліся ад такой пачвары, которая пролезла ў нашы рады. Ну, і, конечно, они так не скажуць, так? Вось я кажу, што калі былі данаты ад людзей, і это было так прыемна, это самая неістотная якая сума. Ну што, і ты адчуваеш падтрымку, што і такое задавальненне прыходзіць. Потому что, дякуй, класна я хлопец. Ну, сур'ёзна. Хто, па-вашаму, лепшы лідар? Святлана Ціханаўская ці Сергей Ціханаўскі? Сергей, калі б ён балатаваўся ў прэзідэнта, я б за яго не галасаваў. Ось я кажу шчыра, таму што, ну, я яго не бачу прэзідэнтам. Як такі пераходны, да, можа быць. Ну, может быть, который сказал бы, что так, я зараз приходжу, мы тут ну, робим рух и просто робим выборы. Я просто, что, ну, маю магчимость, ось, ну, поднял там людей, там, да, и ось так. Ну, за Сергея я б не говорил. Мне Светлана больше импонує, она такая. И я ось чамусьці увесь час думаю, что мне вельмі падабаецца Павел Северынец. Павла Северынца я ведаю, и он... Я не ведаю, пра што гэта, но... То ли пра тое, што ён рэлігійны, то ли што. Ну, гэта як бы не паказчык, ён вельмі прыстойны чалавек. Ну, і вось вот за яго я бы там бы, ну, што б ён не рабіў. Я думаю, што ён настолько сумленны, што ён у пэўны момант можа остановиться. Ну, разумееце, сказаць, не-не-не, все, мне хопіць, ну, что-то не так. Я вось зрабіў то, што мог, да, нейкія рэформы, ну, напрыклад. Ось, я ось пра яго. І ён такі вельмі светлы чалавек, і мне падабаецца ён вельмі. Я, на жаль, мала з ім кантактаваў, но ён мне вельмі падабаецца. Ось у гэтай іпастасі, скажем так. Вы даволі доўга былі зараз у Беларусі. З Беларусі знутры як успрымаецца тое, што робіць Ціханаўская, дзейнасць апазіцыі? Я вам скажу так, што, бачыце, я маю які-ніякі досвед. Я все разумею. Я все разумею, што могуць быць складанасці, што гэта не так все проста, як яно падаецца, што Светлана Ціханаўская не можа, на жаль. Яна б, калі ад яе залежала, яна б усё зрабіла, но там же ёсць бюракратыя, чыноўнікі, урэшце рэшт. Я ввогуле лічу, да, вот я лічу, што Светлана Ціханаўская, то, што яна, будучы там хатняй гаспадыняй, то, што яна зрабіла, гэта геніяльная жанчына. Это разумееце, это зараз так можна казаць, там, во, там, типа, яны там не робяць, там, яны там, як вось любяць казаць, там, нейкія там піляць грошы, там, ну, напрыклад, людзі, которые не разумеюць. Хаця такое таксама можа быць неістотна. Но тое, што яна зрабіла для беларускай нацыі, я лічу гэта выбітным дасягненнем. Я вам могу сказаць пра пераходны кабінет, ой, не, чакайце, не пра пераходны кабінет, куды КС, вось гэта. Координационная рада. Ну, вот это трышак. Калі я бег, я глядзеў тэлевізор, там, значит, был Сергей з Белсата, Сосновскі, такі вось хударлявы. Ну, ведаеце пра каго. І вось там былі нейкія людзі, і яны там пра какой-то КС. Я іх ввогуле не ведаю. Так вы ввогуле мне не цікавы. Ну, разумееце, вы там рабіце, што хаціце, но просто маё вот стаўленне. І там яшчэ, што мне вельмі не спадабалася, што там адзін з іх пачаў казаць, што Кавалькову падставілі гэтыя там медыа, ну я чуў, што яна сказала, і то, што там ён яе за гэта не асужае. Я просто, ну, думаю, ну, просто мне ванітуе ад гэтага, разумееце? Таму што чалавек сваім ротам нешта кажа, так он сваім ротам гэта кажа. Ну, як ты там? Там же не было, што гэта неяк смантавана, што таксама разбирайся. Вось гэта. І людзям, по великому рахунку, все вот эти движи КСа,
ввогуле не цікава. Це просто раздражае, что там нейкую там уладу, там яшчэ, ведаеце, что-то было там про гендер, яны какую-то проблему поднимать. Вот других проблем нет, только вот гендерную проблему поднимать. А про КР вы таксама казалі, што лічыце вось гэта гендернае пытанне распілам грошай. Можаце патлумачыць пазіцыю сваю? Не, я лічу, што гэта не тое пытанне, якое трэба ўздымаць. Я вам шчыра кажу. І справа ў тым, што я не ведаю, як дакладна гэтыя механізмы працуюць, но я ведаю дакладна, што зараз ставіць пытанне пра гендер, просто ні к чаму. Вот все. І таму я лічу, што там да, што гэта да. Не тыя пытанні, потому што самае галоўнае пытанне, яно невырашальнае, гэта палітвязні. Гэта палітвязні. Яны церпяць, вельмі моцна церпяць. І я разумею, што паўплываць на сітуацыю, не ведаю, як паўплываць на сітуацыю, шчыра кажу. Вось. Но тое, што пра гэта не вельмі часта гавораць, мне таксама не вельмі падабаецца. Але асноўнае пытанне, як паўплываць на сітуацыю з вызваленнем палітвязняў, як наблізіць ці пачаць гэты працэс. І тут асноўныя пункты, якія гучаць публічна, гэта тое, што мы ідзём да канца, ціснем на рэжым, пакуль ён не падзе і не вызвалім палітвязні такім чынам, што падзе рэжым, альбо Б, давайце дамаўляцца з Лукашэнкам, давайце спрабаваць ініцыяваць нейкія перамовы праз кагосьці з Лукашэнкам для таго, каб узамен на штосьці ён пачаў адпускаць людзей. Што вы думаеце? Ён не будзе адпускаць. Разумееце, няма сэнсу, калі ён адпусціць 5, а заберет 50. Няма сэнсу. Вось я лічу, што трэба ісці до конца, і не это. Хаця, калі б можна было яму дапамагчы камусьці, это нереально, это нереально. Вы ж самі бачыце. Калі ён забірае этих пенсіянерак, которые з гэтай доставкай, як можна зрабіць задняй датай гэта экстрэмальным аб'яднаннем, а потым за гэта людзей забіраць? Это ж што? Это ж відавочна. Але ясна, што Лукашенко так проста не сыдзе. Гэта понятно. Што тады? Гэта понятно. Толькі адно, што если там Путін сканае, если там яго тады гэты рэжым паляціць, ён не вытрывае, я в этом упэўнены. Вось. А так... Таксама можна пачуць наратыў, што людзі ў Беларусі думаюць, што апазіцыя ўжо адарвалася ад іх і займаецца чымсьці, што іх не тычыцца. Гэта абсолютно не цікава людзям унутры. Што вы можете сказаць? Для большасці людзей так. Для большасці людзей так. Вось там знаёмыя, з якімі я размаўляў, там... Якая апазіцыя? Ведаеце, я вам скажу зноў жа, што калі быў 20-й год, ім гэта апазіцыя таксама была не. Разумееце? І я вам скажу яшчэ, што я сам ніколі не хацеў мець дачынення да апазіцыі. Я не хацеў, каб я асацыяваўся ў людзей з нейкім рухам. Чаму так? Я не хачу. Я просто не хацеў. Я хацеў быць сам па сабе. Я гатоў быў супрацоўнічаць, но я не хацеў ні да каго прымыкаць. Мне просто не падабалася это і ўсё. А чым яшчэ паводле людзей унутры павінна займацца апазіцыя зараз, якая знаходзіцца ў эміграцыі? Вызваленне палітвязняў? Што яшчэ? Вось гэтыя паспарты, каб тут беларусам было... В прынцыпе, вы ведаеце, тое, што адбываецца са мной, я бачу вынікі. Вы што? Мяне этот байсол эвакуаваў. Я лічу, што, магчыма, яны выратавалі мне жыццё. Што я скажу, што яны не працуюць? Тое, што са мной надалей здзяйсняецца, да, і тут... Я тут пачынаю новае жыццё. Да, яно, магчыма, будзе вельмі складаным, магчыма, вельмі складаным. Но я бачу, што тут да майго прыезда ўлады гатовы, і я буду з імі працаваць. І это дзякуючы працы апазіцыі, да, которая, так званая апазіцыя. Я ж не ведаю, хто канкрэтна гэтым занимаецца. У 20-м годзе я вам скажу, што, як я думаю, канешне, магчыма, апазіцыя адыграла сваю ролю, но людзі, яны самі
просто валілі самі по сабе, я вам сур'ёзна кажу. Я, напрыклад, все рабіў, ну, по свайму натхненню, там рухаўся, і калі, напрыклад, як мы уплылі ў гэтую плынь, мы все блогеры дамовіліся, што мы показываем, как Лукашенко за годы свайго правлення нішыў страну. І нам никакая пазіцыя гэтага не казала рабіць. І нам ніхто за гэта не плаціў, як яны хочуць, каб гэта было, што вы там какие-то найміты там польскія. І разумееце, когда мне вось кажуць людзі там, што вам там всем... Мне ніхто ніколі не плаціў там. Ну, поэтому і я так же разумею, што і там Кабанову, там, і магчыма, ўсім астатнім. Каму плацяць? Ну, тады вы кажыце канкрэтна. Я такого, как вам там платили гроши, как вы выходили. Кому платили гроши? Покажите. Не, магчыма, такие выпадки и были, но я про такие не ведаю. Моим друзьям никто ничего не платил. Ну, каб яны там десьці ходили, там выходили на протесты. Так что тут так. И зноў жа, я не ведаю, чи гэта робіць апозіцыя. Ну, что такое оппозиция? Ну, что такое оппозиция? Калі людзі сюды дэмакратычныя сілы сёння. Ну, я вам скажу все. Так, што я заўсёды был апозіцыя. Ну, я был супраць плыні заўсёды, вось гэтай. Ну, я супраць был, ну, я всегда был апозіцыяй. Бліц. Шекспір ці Купала? Купала однозначно. Паўлінка ў старым Купалаўскім ці дзікае паляванне ў бачанні свабоднага тэатра? Паляванне. Чаму? Гэта мой любімы твор. Гэта такая цудоўная рэч з усіх бакоў. Я просто у захапленні ад гэтага твора. Это мой найлюбімейшы твор Караткевіча. Я яго перачытаў некалькі разоў. Это просто, ну вось, рве дах ад усяго, ад мовы, як ён любіць мову, ад людзей, як ён гэта все апісвае. І, разумееце, вось ён настолькі добра ей валодае, што ён улюбляе, і колас яшчэ таксама. Просто за гэта улюбляешься ў мову. Балаганаў ці Кац? Балаганов? А, вы маеце на увазе, я думал, Ильфа и Петрова. Рыков, да, мне Рыков, да. Патлумачце выбор. Потому что Кац, ён, как бы там ни было, либерал, не либерал, ён расеец, и мне не цікава его повестка. Балаганов, ён... Паміма таго, што ён вельмі шчыры чалавек, ён робіць важную працу, праз якую, магчыма, украінцы нас і прасцяць. Ён аб'ядноўвае, ну, он аб'ядноўвае людзей, гэта вельмі важна. А Кац не. Кац, ён... Я не ведаю, хто ён. Ну, я ведаю, хто ён, но мне ён не цікава. Я его нават ніколі не слухаю. Хлеб ці відовішча? Мне, наверное, это відовішча. Чаму? Ну, так. Я... Заўсёды я за любы движ, я могу там не есці, но мне трэба, каб у меня былі новыя ўраджанні і новыя там знаёмствы или новыя справы, якія там дапамагаць людзям, напрыклад, мне вот вельмі падабаецца. А это заўсёды відовішча і рух. Это заўсёды драйв. Брест ці Берасце? Берасце. Маскалі рускія знішаюць, рускія акупанты знішаюць нашу топанімію, это вельмі істотны момант. Берасце, Новаградак, Менск, Кобрынь, это толькі так. Ніякіх рускіх назваў, ніякіх Леніных, ніякіх гэтых вуліцаў непонятных, толькі беларуская, толькі наша. Куды б вы павялі турыста ў Берасце? Мне падабаецца ў Брестскай крэпасці. Асабліва... А, вот! Я згадаў, я бы павёў бы на... Там ёсць такі трэці форт. Я там был недавно, мне там вельмі спадабалася. І на 5-й форт. Это таксама как бы часткі Берасцейскай крэпасці, але яны стаят наводдаль, там у Аркадыі, і там вельмі прыгожая прырода, і там вельмі файна. І гэтыя муры, яны зусім не падобныя, што ў Брестскай крэпасці, там вельмі файна. Самы значны беларускі пісьменнік? Васіль Быкаў. Самы значны беларускі блогер? Самый значный белорусский блогер Александр Кабанов. Падміргніце, калі вы ў палоне. Ведаеце, я ось думаю, что самый значный белорусский блогер – это Сергей Тихановский. Сергей Тихановский. Я лічу, что, як бы там ни было, ён стварыў вельмі моцную рэч, і то, што адбылося ў 2020 годзе, ну, я так думаю, я магу чагосьці не разумець, во многом, як бы ён добра паўплываў вось з гэтым сваім аўтобусам і са сваім блогам. Я думаю, што ён. А самы значны беларускі палітык?
Ольга Ковалькова, конечно. У кім вы расчараваліся за гэты час? Ні ў кім. А кім, наадварот, захапіліся? Я захапіўся беларускімі людзьмі. Я захапіўся беларушчынай, я захапіўся літаратурай, я перайшоў на мову, я вырашыў, што я ніколі больш не буду размаўляць, ну, акрамя патрэбных выпадкаў на расійскай мове. Мне, конечно, сорамна прызнацца, што я ў 50 год упершыню прачытаў Быкова. Сорамна, так. Но такой у мяне лёс. Я ў 20 год толькі ўзнаў, што пра Вітаўта, пра Альгерда пасля войска. Таму што нам па гісторыі распавядалі, што Беларусія гэта вось Расія нам выдзеліла тэрыторыю, там какой-то незразумелай нацыі. Вось зразумееце, наколькі гэта важна ведаць сваю гісторыю, сваю мову. Ну так просто ты ходзіш такой, ну ты травінка, там націнка, былінка, там пасадзілі, як манкурт, разумееце? Гэта вельмі дрэнна. І ты вось вроде бы прыстойны чалавек, імкнешся да справядлівасці, і ты не ведаеш, што твои продкі, ты мову не ведаеш. Тебя як бы няма. Тады, хто ты тады? Пра што шкадуеце? Ну, я шкадую, вельмі шкадую, што я страціў сям'ю праз гэта. Што жонка памяняла фамілію, сыну памяняла фамілію. Вось у меня там і маці моя, яна за Лукашенко. Ну, яна моя маці там, і сестра мяне у гэтым плане не падтрымлівае, і мне. Вось гэта. Ну, я гэта перажыву. А жонка мяняла прозвішча, каб не было гэтага шлейфу рэпрэсіўнага, так? Па-першае, прозвішча, яно не Андрыюк, не беларускае, скажем так. Яно ввогуле вельмі рэдкае. Вось, так, конечно. І яна... І пасля турмы з сынам цалкам... Ну, не то, што цалкам, ну, полны дисбаланс такі. Полная там как бы... Ён разумее, чаму вас пасадзілі? Ну, я на гэтую тэму яму не тлумачыў, таму што ён вучыцца ў какой-то там у школе з мянтовскім уклонам. Ось, а мне жонка сказала, ты туда даже не заходзь там. Ну, карацей, ну, все вельмі так. На жаль, у Беларусі пакуль што не адбыліся перамены, якіх людзі чакалі. Вось вы разумееце, у чым сэнс вашай ахвяры? Так, я думаю, что так. У чым? Для мяне вельмі істотна, што пра мяне будуць думаць людзі, і то, што пра мяне будзе думаць мой сын. Это для мяне вельмі істотна. Ён потым разбярэцца. Но калі ён разбярэцца, ён будзе мной ганарыцца. Якую б ролю вы хацелі выканаць пасля ўсяго перажытага? Я не хачу больш быць акцёрам, таму што это не цікава. Памятаеце, у Селенджера над безданню там у жыцця этот галоўны герой, ён размаўляе са сваёй сястрычкай, і ён кажа ей, я хачу працаваць, я хачу лавіць дзетак у гэтым высокім жыцці, якія бегаюць, каб яны не прыгнулі ў пропасть. Ну, там гэта такі там іншае сказанне, што это пропасть, гэта там хлусня, там дарослы мір. Вось, а я хачу, знаеце, кем быць? Я хачу быць чымсьці накшталт санітара. Я хачу вось хадзіць па гэтай бездані і не даваць гэтым пачварам, якія потым будуць хавацца ад новай улады, не працаўладкавацца нармальна. Я, карацей, не то, што не працаўладкавацца, а я буду проста іх знаходзіць і паказваць. Вось яны. А чаму вы его взяли на працу? А вы ведаеце, хто ён? Ён должен гэта памятаць. І гэтыя людзі, чтоб яны нікуды не маглі прытаіцца. Разумееце, пра што я кажу? Нахадзіць іх і высоўваць. І вось як гэтага літоўскага у Літве вось недавно вернули, который там працаваў, там нейкі окна ставіў. Вось, не, хлопцы, вы хацелі гэты свет, жывіце ў ім. А ў нармальным свеце, калі вы злачынцы, вам месца няма. Едьте ў Расію, едьте ў Кітаю, ў Карэю, там ваша стыхія, там жывіце. А сярод свабодных людзей Беларусі новай вам няма месца. І ў баню, у лазню вы не будете хадзіць. Ну, прынамсі, покуль я там буду, я вас буду просто выганяць. Ну, прабачце мне за такое прыземлёнае параўнанне. Вось. Але калі такіх людзей будзе вельмі шмат, як бы ці гэта... Вельмі шмат не будзе.
І я маю на увазі тых, хто здзяйсняў злачынства. Не, ну і не будзе вельмі шмат. Ну как іх будзе вельмі шмат? А як? Справядлівасць должна быць. Калі няма справядлівасці ў грамадстве, няма руху. Это разлад. Пакоя няма. А как это? Я буду ведаць, што ён там у акрэсціна ў кагосьці там дружком тыкаў, і ён ходзіць себе і за гэта ніяк не адказаў. Ну гэта ж будзе таксама, ерунда. Людзі за гэта, а Шурак за гэта памёр. І што ім гэта ўсё дараваць? А ўсіх астатніх, а невядомых людзей, невядомых, за іх больш за ўсё баліць сэрца, што пра них ніхто не ведае, ім не дапамагаюць. Яны там сядзяць. Ну, разумееце, вось гэта, і што гэта дараваць? Не, вы што, гэта нельга дараваць. Не то, што я такі крыважэрны, но я просто люблю, каб было все справедліва. Как вы нам мераеце, і вам так павінна быць адмерана. Только вы мераеце не по закону, а вам трэба, каб было по закону. Таму што беларусы цывілізаваныя людзі, і все павінна быць по закону. Абавязкова. Дзякую вам за размову. Калі ласка. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Сябры, дзякуй, што даглядзелі гэтае відэа да канца. Гэта вельмі высокая ацэнка таго, што мы робім. Калі вам ёсць чым падзяліцца пасля прагляду нашай размовы, то пішыце гэта ў каментарах, а мы будзем чытаць і адказваць. Падпісвайцеся на канал, каб не прапусціць новыя гутаркі ток. Мы выходзім раз на 2 тыдні па нядзелях, таму можаце нават уключыць званочак, каб не прапусціць новую размову. Дзякуй, што вы з намі.